Вітаю, добрый дзень. Сёння паглядзім дэмку саласты другой. Я не гуляў першую саласту. Гульня гэтая канкрэтна другая саласта зроблена па правілах ДНД з-за таго, што правілы ДНД адносна нядаўна, 1,5 гады таму прыкладна, ну, нават трошкі менш, сталі даступнымі увогуле для выкарыстання. Ты можаш выкарыстоўваць правілы ДНД. Клон Baldur's Gate 3 прыкладна так, але зноў жа не клон. Ёсць асаблівасць. Вітаю, Эмі БЛР. Дык вось, у чым асаблівасць? Яны зрабілі гэта па агульным правілам ДНД, якія выклалі ў агульны доступ. І зараз, ну, з-за таго, што год назад прыкладна на аўтарскія правы на правілы былі больш зніжана, скажем так, ліцэнзія. То бок, у выніку хто заўгодна можа карыстацца правіламі ДНД, каб стварыць гульню, стварыць нейкую сваю нават сістэму, ну, то бок сваю гульню, у сэнсе сваю настольную ролевую гульню. І гэтак далей. Гэта дазваляе ў выніку ўсім, хто валодае, там, можа ствараць нейкі контент, яны будуць ДНДшны контент ствараць, пры гэтым не вельмі абмежаваны. Вітаю, Вячеславович. Але ёсць абмежаванне. Напрыклад, нельга карыстацца сусветамі, якія, ну, належаць, скажем так, Wizards of the Coast. Напрыклад, вы не можете выкарыстоўваць некаторых істот, вы не можете выкарыстоўваць тэрміны некаторыя. І гэта вельмі, ну, абмяжоўвае, скажем так, сусвет Forgotten Realms, вы з гэтага не збярэце, ну, да канца не збярэце. У вас абавязкова будзе выкінуты некаторыя часткі яго. Вось, таму што вам прыйдзецца выходзіць права на монстраву, напрыклад. Вось, таму у выніку стваральнікі, як бы, гэта будзе цікава паглядзець, таму што гэта літаральна, ну, для мяне як гульца ў ДНД, гэта літаральна як людзі бы стваралі свой стол ДНДшны, то бок гэта свой погляд. Ну, в плане назваў ці істот, здаецца, не такая праблема, заўсёды аналаг можна зрабіць. Так, у прынцыпе, магчыма. Вось толькі калі ты будзеш ужо настолькі паўтараць як бы першапачатковы варыянт, то ўжо як бы цікава не атрымаецца. Я зацікаўлены на саласці з таго пункту гледжання, што паглядзець, як людзі могуць прыдумаць, ну, сваё. Для мяне гэта, ведаеце, ёсць Baldur's Gate 3, гэта як афіцыйны ДНД, так? А ёсць вось стол такі, Саласта 2, за якім нешта людзі напрыдумвалі сваю гісторыю, свой сусвет, сваю фантазію, як гэта выглядае. Вось, таму што з правілаў ДНД можна зрабіць як і вельмі высокая фэнтэзі. Вось зараз мы паглядзім, і там магія, просто людзі лётаюць, блин, над зямлёю, так? Вось, і зверху там камяні разлятаюцца. А можна стварыць вельмі прызямлённую такую, ведаеце, выжыванч, дзе вады не хапае папіць, так? Ну, такое вось. Вельмі розныя гульні можна зрабіць, і за гэтага цікава, таму што вельмі свае розныя варыянты, свая тэматыка. Гэта можа быць хорар, можна зрабіць па правілах ДНД, у прынцыпе, такі РПГшны хорар. Вось. Таму цікава паглядзець. Вось, мы будзем пачынаць. Я, ў прынцыпе, я не ведаю саласту, я не гуляў першую. Вітаю, Мармоль. Гэта саласта другая. Я ўжо, в прынцыпе, уводную частку салата, выбачаюся, салата 2. Салата 2 ў выніку. І гэта гульня па правілах ДНД, пры гэтым не выкарыстоўваючы ніякіх трэйдмаркаў Wizards of the Coast. То бок, гэта будзе свой сусвет, свае нейкія ідэі, толькі выкарыстоўваючы правіла у аснове геймплея, так. То бок, у выніку любы, хто знаёмы з правіламі ДНД, ён як бы можа сюды ўліцца, і пры гэтым сістэма яму будзе зразумела. Вось гэта мне падабаецца, ну, як ідэя. Я нават падумаў, такая думка, было б крута, можа, калі б. Так, пошли у нас сюжет накидывать. Имя Колвал. Добра, нас кидаюць кудысьці ў сярэдзіну гісторыю. Накіроўваемся ў вёску. Добра, мне даюць часу пачытаць. Добра, я думаўся, што прыйдзецца прапускаць. Вось. Яго каб клал на але на дэмку пакуль няма часу. Ну, зараз я паглядзім, таму што у мяне няма ніякіх чаканняў, мне проста цікава паглядзець, што людзі робяць. Я зноў жа, я думаю, гэта першая гульня, якая выкарыстоўвае вось гэта новую ліцэнзію, SRD ліцэнзію на правілы ДНД. Я думаю, гэта першая гульня, якая так робіць. Я амаль 100% упэўнены. У году 1095 нашай эры, ну, хутчэй за ўсё, калі ў них няма свайго скарачэння,
І калі пагроза 40 скончылася даўным-даўно, я так разумею, гэта падзеі першай часткі, 4 неканы Orphans, 4 сіраты знайшлі прытулак і сяброўства, ну, якія знайшлі прытулак і сяброўства разам, іх прынялі ў сям'ю, і зараз у іх агульнае імя Колвелаў. Гэта імя прынесла іх таксама разам на квест на таямнічы кантынент Неокос. Цягам падзей яны знайшлі сабе сябра, маладога халфлінга па імені Эллі Шарп-Риф. Яны абяцалі наведаць яе дом, вёску па імені пад назвай Торвен. І зараз прыйшоў той дзень, то бок нас кідаюць у сярэдзіну гісторыі ў дэмцы, то бок нейкія падзеі былі, мы зараз ідзем у вёску нейкую. Гэта, хутчэй за ўсё, не пачатак гульні. Цікава, мне дадуць персонажаў стварыць? Хутчэй за ўсё не дадуць. Блін, я так хацеў паствараць іх. Я не ўпэўнены, можа Саласта ў прынцыпе разлічана на тое, што ў цябе адразу зроблены персонаж, але ж у чым тады РПГ? У мяне якая... Так, нам не далі стварыць персонажаў. Для мяне... Ну, я разумею, што гэта дэмка, але мне вельмі шкада, я спадзяваўся сядзець зараз персонажаў ствараць. Мне было вельмі цікава паглядзець, які рэдактар персонажаў. Так. І ўсе яны былі з паўнымі бала. На Брокенсорд першы адправляецца 2500. Дык вось. Давайте яшчэ хуценька адну думку, якая ў мяне ўзнікла літаральна, калі запускаў стрым. У прынцыпе, з-за таго, як працуюць зараз правілы, ну, да таго, што яны дазваляюць, ліцэнзія як бы апушчана, у прынцыпе, ведаеце, ёсць RPG-мейкер, так? Можна зрабіць нейкі D&D-мейкер, D&D-engine нейкі, так? І ну, з базавымі неабходнымі рэчамі для таго, каб стварыць гульню па D&D. Напрыклад, проста вось правілы пазапіхнутыя туды. Рэдактар персонажаў можа быць нейкі базавы, ну, такі, ведаеце, каб яго можна было пашыраць. І на аснове якога могуць людзі потым рабіць і інтэрфейс, і там па-свойму неяк расстаўляць аб'екты і карыстацца гэтым. У рэдактара можна было бы яшчэ класы паглядзець. Так, ну, нюансы па тыпу, што зроблена, што не. У гульні няма пакуль нават даты анонсу. Ну, я маю на ўвазе, даты рэлізу нават няма, то бок невядома, калі яна будзе гатова, таму гэта вельмі ранні білд яшчэ. Так. Добра, пераключэнне можна кантраляваць актыўнага персонажа проста VSD, альбо можна мышкай кантраляваць. Добра. Заклёны. Моц паладзіна выкарыстаць парадны мед. Галоўнае дзеянне. Так, і можна перайсці ў рэжым, асцярожны рэжым. То бок мы падкрадацца можам. Скрытнасць даволі незручная сістэма у D&D, ну, у апошнім выданні. Яна не самая горшая, яна дазваляе простай сітуацыі вось гэтага стэлса абыгрываць, напрыклад, там, падкрасться да незаўважна, альбо прайсці міма. Вось, але яна вельмі недакладная, і яе складана перакласці на камп'ютар. Ну, проста з-за таго, што камп'ютар больш дакладны. Ну, яму патрэбна, па тыпу, хто каго глядзіць і як пралічваецца. У выніку, як бы, правілы працуюць, але ў той жа момант кожны раз прыходзіцца дапільваць іх па-свойму, і вось там нюансы ўзнікаюць. О, тут вёску разнесло. Ці можна стварыць кубік лёду? Зараз, я гляджу, у нас паладзін ёсць. У нас ёсць заклёны. Ён 3-го ўзроўня. У яго ёсць гераізм, у яго ёсць Divine Favor і бласлаўленне. Нешта малавата для першага ўзроўня у паладзіна. Я магу... О, для 3-го ўзроўня. Я магу зараз блытаць, але па адчуваннях так. У прынцыпе, ўсё астатняе выглядае знаёмы, як бы. Снежны дворф, напрыклад. Дарэчы, цікава. Яны ў асноўных правілах няма, яны самі дадалі сваё. Арыстакрат. Так. О, бляха, ёсць свая механіка. Карацей, яны ўсё ж такі не поўнасцю паўтараюць адзін у адзін правілы, яны ёсць трэніроўка ў розных, ну, рэчах. То бок, ну, напрыклад, у заклёне. Паладзін
Пачакайце-ка, клас палдзін... А, не, пачакайце-ка. Гэта тое, што на першым узроўні... А, не, ўсё, забейце. Я схлусіў. Я падумаў, што гэта ўзровень па тыпу, наколькі натрэніравана нейкая здольнасць, я падумаў, што гэта свая механіка. Не, гэта тое, што персанаж атрымаў на першым узроўні, на другім узроўні ён атрымаў і на трэцім. Усё херня. Можете ігнараваць мяне. Так. Для тых, хто не ведае, куды я зараз гляджу і што я зараз, я проста параўноўваю гэта з правіламі ДНД, не вельмі улазячы вельмі падрабязна, проста прыкладна, як гэта выглядае, і тое, што я бачыў, гэта так, гэта правілы ДНД. Ну, вось, пакуль што адзін у адзін. Так. Добра. Проста ў іншым інтэрфейсе запіхнута. Тых, хто гулялі ў Baldur's Gate, вы тут знойдзеце ўсё знаёмае. Там гэта была вокладка па тыпу персанажа, і там была мелкія здольнасці. Я, дарэчы, шмат хто з гульцоў, ну, з тых, хто ніколі не гуляў у ДНД, але гуляў у Baldur's Gate, яны нават не ведалі, што там такая вокладка ёсць. Там ёсць такая, ну, у Baldur's Gate, як і ў правілах ДНД, у вас ёсць базавыя характарыстыкі, вось яны злева ў мяне, па тыпу сіла, спрытнасць, канстытуцыя, інтэлект, мудрасць і харызма, так? І вось гэтыя базавыя характарыстыкі, яны кажуць, які ваш персонаж, якім ён нарадзіўся, скажем так. Ну, глобальна, калі вы першага ўзроўню, потым гэтыя характарыстыкі растуць. Вось. Але на працягу у момант стварэння персонажа вы яшчэ абіраеце, на чым ён спецыялізуецца, то бок чым ён займаўся на працягу свайго жыцця. І атрымліваецца, гэтых здольнасцяў, калі паглядзець тут, іх даволі шмат. Ну, вось он увесь спіс разбіты па харызме, там мудрасці, зноў жа інтэлекту, спрытнасці і сіле. То бок яно літаральна паўтарае тое, што ў нас тут злева, паўтараецца і тут. Адзінае, што калі вы спецыялізуецеся ў чымсьці, то вы будзеце атрымліваць дадатковыя бонусы на яго. І чым вышэй ваш узровень, тым больш гэты бонус будзе. Вось, у выніку персанаж, які нават можа быць не вельмі моцным, але спецыялізаваўся, напрыклад, у атлетыцы, ён можа мець даволі неблагую атлетыку. Ну, напрыклад. Вот. Далей, спасбразкі, нічога такога, трэніроўкі, абарона, добра. Броня рознага тыпу. Ну, гэта ўсё на месца. О, дарэчы, чаго выкінулі ў ДНД, у Baldur's Gate, валоданне мовамі. Адна з тых рэчаў, якіх у Baldur's Gate няма. У ДНД можна валодаць некалькімі мовамі, і справа ў тым, што вы можете проста не разумець, што напісана. Моваў да халеры. Ёсць мовы розных істот, як пачвар нават. Ёсць, напрыклад, яшчэ мовы элементаляў. Ёсць дэманічныя мовы, і вы можете проста не разумець, што гэта істота гаворыць. Вось. І у вас, як бы, падзеі будуць развівацца трошкі па-іншаму, таму што вы проста не зразумелі, што напісана. Неважна, нават калі вы калі вы інтэлектуал, вы можете здагадацца, што там напісана, альбо калі вашая мова падобная на іх. Напрыклад, некаторыя мовы у ДНД літаральна напісана, што вось гэтая мова выкарыстоўвае, напрыклад, руны такія ж, як зараз, каб я узгадаў, па-мойму, халфлінгі. Так, халфлінгі выкарыстоўваюць, ну, па-хоббітцы. Яны выкарыстоўваюць руны дворфаў, але маюць сваю мову. У выніку вы як бы можете, калі вы ведаеце дварфійскую, вы тэарэтычна можете хаця бы прыкладна зразумець, пра што гаворка ў нататках нейкіх хоббітцаў. Вось, прыкладна. І наадварот. Ну, з-за таго, што мовы як бы яны падобныя, але не адна і тая ж мова. То бок вольна размаўляць вы на ёй не зможаце. Прачытаць вы таксама не зможаце, але некаторых сэнсаў можете ўлавіць. Вось. Затое там можна з жывёламі мёртвымі паразмаўляць. Вось гэта цікава, таму што, напрыклад, прыбралі у Baldur's Gate прыбралі магчымасць заклён размовы з раслінамі. Вось. Але я разумею, што гэта да халеры працы. Кожны раз, калі ты дадаеш, я здзіўлены, што яны з памёрлымі дадалі механіку, таму што гэта вельмі важная штука, вельмі карысная, але ў той жа момант яна патрабуе шмат распрацоўкі. Black Speech, ёсць гэта самая Undercommon мова для Андердарка. Ну, для тых, хто пад зямлёй вошкаецца ўсіх. Ось, для тых жа цёмных эльфаў. Ось яна ёсць. На спіне Асарына быў надпіс на мове пекла. І прачытаць яго мог толькі тыфлінг. Цікава. Дарэчы, што цікава, тыфлінг не абавязкова павінен ведаць мову, ну, гэтага самага пекла. Зусім не абавязкова. І я, дарэчы, гэтага не ведаў арыгана, бо у мяне тыфлінгаў у паці не было. Так. Добранька. У прынцыпе, тут нічога такога надзвычайнага.
дадалі рацыёны як рацыёны зарабілі, бо ў Baldur's Gate нарабілі шмат рознай ежы, якую можна сабраць, якая потым пераводзіцца ў рацыёны, можна сказаць так, але абыгралі па-свойму. Baldur's Gate вельмі падрабязны як гульня. Яна даволі падрабязна пераказвае ўсе правілы ДНДшныя, але пры гэтым як бы на момант, калі яна выйшла, гэта самы найпадрабязнейшае ўвогуле звод правілаў у гульне камп'ютарнай. Хоць і не гледзячы на тое, што яны скасавалі частку і дадалі яшчэ свайго туды. Яны таксама Baldur's Gate далёка не ідэальны, некаторыя моманты пераблытаны, і гэта асабліва заўважна, што нюансаў яны шмат нададалі, калі ты спрабуеш стварыць персанажа па правілах, і такога ж спрабуеш стварыць у Baldur's Gate, табе прыйдзецца абыходзіцца неяк яшчэ па-іншаму, таму што ён не атрымаецца нават па характарыстыках той же самы. Так, мы паглядзелі Паладзіна. Паладзін, у прынцыпе, на мой погляд, той же самае, толькі мне падаецца малавата заклёнаў у яго. Мне падаецца, у яго павінна быць больш заклёну на 3-м узроўні, але я магу і блытаць. Плюс мне падаецца... Так, а гэта у нас хто? Гэта мультиклас. Добра, файтер і клерик. Давайте мультикласы пакуль не браць. Добра, што мультикласы ёсць увогуле. Чарадзей у нас ёсць. Эльф. Высокі эльф. Добра. Высшы эльф, я не ведаю. Не упомню. Так. У прынцыпе, я не думаю, што я тут нешта знайду. Давайте заклёны паглядзім. Што ў яго ёсць на яго 3-м узроўні? У яго ёсць 4 заклёны 1-го ўзроўня і 4 ячэйкі 1-го ўзроўня і 4 заклёны 1-го ўзроўня. І 2 ячэйкі, 2 заклёны 2-го. Fortune Ray. Шатер. Пачакайце, шатра, по-моему, нават павінна было быць у Baldur's Gate 3, не памятаю. Burning Hands было. Таксама гэта... Я пакуль бачу тыя, што былі ў гэтым самым Baldur's Gate. Я просто хацеў бы вам, калі такое трапіць, я бы вам прыклад кінуў. Дарэчы, святло. Не памятаю ці... Не, быў такі кантры, по-моему, Baldur's Gate на стварэнне святла, але там, по-моему, больш крутое святло выкарыстоўваецца, якое патрабуе гэтага ячэйкі. Рамансім? Абавязкова, добра. Дамовіліся. І хто у нас апошняя? Рога? Павінна быць Рога. Так, Рога. Дейзі. Паўрослік. Вы паглядзіце, якая брутальная. Блин, хацелася б... Персонаж яго мала на інтэрфейсе. Хацелася б, каб ён тут справа вялікім стаяў. Не хапае трошки. Ён там схаваны. Так. Мовы розныя. У прынцыпе, пакуль такая самая заўважная момант, што ўсё ж такі дадалі мову розную. То бок яны будуць розныя, персонажы будуць размаўляць на розных мовах. Усё астатняе па правілах, па выглядзе. І ладно. Добра. Пабеглі далей. Да нашага кнута. Цікава, як там размовы, дыялогі пабудаваны. Таму што дыялогі таксама штука такая. У Baldur's Gate механіка трошки зроблена навокал таго, што ёсць адзін вядучы размовы, і ўсе астатнія як бы прысутнічаючы пры размове, пры гэтым, калі гэта кампаньёны, яны проста устаўляюць свае рэплікі. Але калі вы гуляеце ўдваіх, то вы як бы не можете адзін аднаго перабіваць. Гэта, ў прынцыпе, па правілах ДНД. Звычайна па правілах ДНД робіцца гэтае самае. Вы абіраеце кагосьці, хто будзе весці перамову, але як бы гульцы ў рэальным жыцці заўсёды гэтае правіла парушаюць, таму што яны проста жадаюць нешта сказаць яшчэ сваё ўставіць. І ў выніку атрымліваецца проста звычайная жывая размова. Так? І вось атрымліваецца такая справа, што як бы для гульні гэта складана, трэба інтэрфейс нейкі рабіць спецыяльна, які будзе тлумачыць, што ты можаш паўзаемадзейнічаць. І можна свае падыходы розныя выкарыстоўваць. Напрыклад, я не ведаю, падкідваць дайс, хто зараз можа, у каго, калі вы у вас спрэчныя, у некаторых гульнях я бачыў такую механіку, што калі у вас некалькі гульцоў у паці і кожны абірае свой варыянт, то вы кідаеце дайсы, і варыянт можа абрацца, калі галасаванне разыходзіцца за варыянты дыялога, то вы абіраецца той, калі, напрыклад, 2 і 2 чалавека за розныя варыянты прагаласавала, то будзе падкідвацца дайс і абірацца які. Гэта не вельмі справядліва таксама, таму што часта гульцы могуць таксама такі, ладно, няхай гэта спытае, а потым я сваё спытаю. І гэта складана рабіць. Тут не прыдумаеш нейкую крутую гульнявую сістэму. Опа. Праверку прайшлі.
Looks like the work of a black dragon. Ну-ка, як гэта адбылося? Калі што, яны падышлі сюды, да доміка, домік разбураны, і яны, праверка прыроды прайшла, так? Складанасць 12, там літаральна яе паказалі, і што, як яна прайшла, што як склалася, усё тлумачэнне ў нас ёсць. Так. Яны агледзелі і зрабілі вынік, што гэта кіслата, і тое, што хутчэй за ўсё, гэты удар нанёс чорны дракон, чорны цмок. Вось, таму што яны звычайна плююцца кіслатою. Так. Цікава. А хто... Цікавы яшчэ іншы момант. Я зараз, як кантралюю персанажа, я кантралюю кнута, так? Але праверку прайшоў... Хто там праходзіў праверку? Джоралас. То бок Джоралас, хутчэй за ўсё, з-за таго, што ён чарадзей, ён хутчэй за ўсё ў прыродзе разбіраецца больш за ўсіх. Давайте праверым. Бо гэта таксама важна. Гэта нюанс такі, мелкі нюанс, але хто робіць праверку ў гэты момант? Ну, хто павінен рабіць праверку? Мне як ДМу такія рэчы вельмі цікава. Я выбачаюся, калі камусьці маё бухценне наконт правілаў не цікава. Ось. Але гэта можа быць цікава для мяне ўвогуле. Вось глядзім, у яе +1 да прыроды, так? Наколькі яна ведае прыроду ўвогуле. І зараз мы праверку прайшлі, і вось у яго 0. Ну так, атрымліваецца, кідаў той, альбо усе кідалі, альбо кідаў той, хто у каго больш, і вызначалася па яму. Звычайна гульцы так і робяць. Ну, шмат гульцоў просто ведаюць такі, у цябе такая характарыстыка, давай-ка я буду... Ну, я буду рабіць праверку. Ну, лагічна, што у вас чарадзей ёсць які-небудзь, альбо, ну, там, візард, альбо хто-небудзь яшчэ, і ён будзе рабіць праверкі ўсе звязаныя там з інтэлектам. Вось, таму што проста ён разумненькі такі, і ўсім будзе расказваць. Але нішто не перашкаджае нават самому неразумненькаму гэта рабіць. Так, цікава, мы ствараем аднаго перса і астатніх знаходзім, ці ўсіх ствараем, як у Айсендейлах. Такое адчуванне, што ўсіх 4 ствараем. Таму што апісанне гаворыцца пра тое, што вы як, ну, сіроты, 4 сіраты было, і ў выніку як бы атрымліваецца, што ўсе 4 персонажы створаныя поўнасцю. Размаўляць магчыма? Нельга. Добра, я ожидаю сацыяльнага ўзаемадзеяння. Так. Аутпост знайшлі. Як у вас тут справа? Ну, ж ні з кім паразмаўляць нельга. Зараз яшчэ прызвычаецца да кіравання. Можна ў гэтую хату зайсці, там з кімсьці паразмаўляць. Давайте пакуль не, пакуль абяжым проста навокал. Агледзімся. Так, тут аукцыён нейкі адбываецца. Гэта дакладна не па сюжэце, таму давайте пакарыстаемся гэтым. Мне вельмі цікава, як працуе гэта. Oh no. I've heard no news from a friend who's supposed to be delivering me some goods. Plus, no one's buying anything from me. Not even you. Or are you? You're right. We're not buying. Don't listen to our brother. He doesn't decide for all of us. Яны размаўляюць, быццам бы як персанажы. Зараз дыялог. Ну, мы нічога абраць не маглі. Адзінае, што мы квест нават атрымалі. Карацей, тут ёсць чалавек, які халфлінг, які знік, і ён павінен быў даставіць прыпасы ёй. І мы нічога не купляем у яе. Проста размаўлялі яны як персанажы, якія створаны, яны ж агучаныя ўсе. Так, ну, то бок размова была паміж двума. То бок, магчыма, ўсё ж такі аргана, гэта мы ствараем аднаго персанажа, а ўсе астатнія нашыя браты і сёстры, мы, можа быць, ім класа толькі абіраем, але характар не. Ось, можа там як па гэтай трапіць. Яны выглядае, што як самастойныя. Ну, хутчэй за ўсё, характар у іх будзе фіксаваны. Можа быць, мы будзем выбіраць з некалькіх. Ну, на жаль, стварэнне персонажа нам не паказалі, таму я не ўпэўнены. А ў першую частку я не гуляў і не магу сказаць, як яно будзе ўвогуле, ну, у самой гульне. І рамансім. Дык гэта ж, ну, гэта ж браты ды сёстры. Ну, як, мы як бы сіроты, і таму мы не, як бы, ну, кроўныя. Таму, у прынцыпе, раманс чаму і не, тэхнічна. Так, крама, добра. Туторыял адчыніўся, ён нам не вельмі патрэбны. Даггеры, розная халера, зеллі і інгрэдыенты. Алхімія тут завезлі. Дарэчы, наконт алхіміі. У Baldur's Gate 3 ёсць алхімія. У D&D няма алхімія. Уся алхімія, якая ў Baldur's Gate, яна, ну, прывезеная, скажем так. Яна даробленая Larian Studios.
Вось. Сама гульня па сабе, яна мае магчымасць стварэння некаторых такіх рэчаў, але правілы даволі простыя, скажем так. Яны нічога такога. То бок, напрыклад, калі гэтае зелле каштуе, там, напрыклад, 10 залатых, вы можете зрабіць яго, калі вы валодаеце наборам алхіміка, і вы можете зрабіць сабе такое зелле за 5 залатых, калі у вас ёсць дастаткова часу. Вось, вам патрэбна быць у горадзе дзесьці і працаваць над гэтым пэўны час. І вы атрымаеце сабе такое зелле за палову цаны, просто згубіўшы больш часу. То бок, калі у вас ёсць час пасядзець у горадзе і парыхтавацца, скажем так, для вялікага паходу, вы можете вельмі значна танней сабе ўсё зрабіць, калі ваша каманда, ну, умее штосьці рабіць. Ось. Ну, альбо прапіць усё. Я, звычайна, в прынцыпе, хутчэй вось гэты варыянт бывае. Someone's pointing fingers. How rude. Пачакайце-ка, яны ўсе перамаўляюцца паміж сабою. Нават кнут наш. Няўжо ўсе персанажы фіксаваныя? Мне цікава, я бы вельмі жадаў пабачыць, як працуе тут стварэнне персанажаў, потому што я не ўпэўнены. Опа, вось яна, наша сяброўка. І тут разбураная тэрыторыя. Давайте поразмаўляем, вось яна. Оп. А чаму? Вось. Oh, Chibori, where are you? You should be here by now. Hope it ain't that stupid dragon again. Hey, Ellie. Are you okay? Oh, bless my furry feet. Fancy seeing you here. Welcome to Torwen. Ось наша сяброўка Халфлінг. О! Цікава. Цікава. Глядзіце, я казаў наконт сістэмы дыялогаў. Варыянты дыялогаў даюць розныя персанажы. То бок, кожная рэпліка належыць персанажу. І ён будзе задаваць яе. Пры гэтым адзін з нашых персанажаў прайшоў праверку на не на уважлівасць, а на праніцательнасць. Карацей, гэты персанаж зразумеў, што, ну, яе эмоцыю, што яе нешта клапоціць. Вось, ну, скажем так, эмпатыя. Вось. І, карацей, персанаж адзін прайшоў праверку гэтую, і у яго нас дадалася дадатковая рэпліка, што яна клапацілася, і можна спытаць, наконт чаго яна клапацілася. Цікава. Добра. Ты выглядала заклапочаная вось гэтую якраз такі адчыненую рэпліку. Паглядзім. What's the problem? You look worried. You know you can tell us anything. I've got a bad feeling. Something's gone terribly wrong and I'm not allowed to do anything. Mayor Badnotch restricted everybody's movements. I feel like a naughty child who's been grounded. They did what? I know. It's embarrassing. I'm not allowed to leave the village, except to go fishing. The mayor says it's not safe. Always overreacting. Карацей, мэр чамусьці заблакаваў выхад з горада і кажа, што гэта небяспечна, таму нікому нельга яго пакідаць, толькі хадзіце рыбаліць тут, ну я разумею, там ніжэй дзесьці па скалах. Так, а што наконт смокаў? What was that you were saying about dragons? Oh, there's a big old dragon comes down this way every year to nest. Mostly leaves us alone if we leave it be, but it takes half our pearl harvest for the trouble. Reckon it likes the fish and crabs down in these parts too. It's been acting fierce peculiar of late. Don't know why. That sounds really dangerous. It is. We're used to it, but still, it could wipe us all out if it wanted to. Якая праблема ў іх з смокам? У іх каля іх не вельмі далёка жыве цмок, які, у прынцыпе, прылетае гнездзіцца сюды, ну, як жыць недалёка кожны год на пэўны час. Вось, а потым улятае зноў. І яны як бы плюс-мінус з ім у балансе. Але ёсць праблемка. Зараз ён нешта пачаў паводзіць сябе агрэсіўна, і таму, у прынцыпе, горад як бы і падзачынены. Вось такая вось праблема. Так, цікава, ўсё ж мой калектыўны розум. Атрымліваецца так. Мне вельмі цікава, вось, ну, з таго, як зараз сістэма дыялога працуе, як мы ствараем персанажы, як гэта працуе разам. Таму што па выглядзе мы персанажаў не ствараем, у сэнсе ствараем. Хутчэй за ўсё мы абмежаваны чым? Ну, у нас павінны быць абмежаванні пэўныя. Напрыклад, мы не можам абраць іншую расу персанажу,
Ми можемо змяніць выгляд, мы можам змяніць яму клас. То бок, напрыклад, у нас можа быць дворф іншага класу, іншага выгляду, але гэта будзе абавязкова дворф. Як рамансіць. Так, таму што у нас няма канкрэтнага персанажа, у нас літаральна паці. Ну, вось у гэтым бягучым плане, ну, вось як оно працуе, гэта вельмі нагадвае, дарэчы, Might and Magic 9. У нас няма галоўнага героя. Ён просто, ну, мы можам сказаць, што вось гэта наш герой галоўны, але тэхнічна у нас падзеі ад твару паці адбываюцца. Што, у прынцыпе, вельмі няблага. Што таксама вельмі, ну, на мой погляд, вельмі цікава. Вось, не класічна, не Baldur's Gate-ава, не, ну, там яшчэ у той жа Icewind Dale альбо штосьці. Але, у прынцыпе, гэта партыйны РПГ. Ну, вось, у сэнсе партыі канкрэтна. Мы яшчэ таму побачылі... Хто такі Джаборі? Давай-ка так. Who's this Jabori you're so worried about? Oh, he's an old sickless. Lives down bottom of the cliffs in a little house. Likes to pretend he's younger than his years. Doesn't fool me. Must be well over 300 years old. He comes by every day to sell fish, pearls, and seashells. Or just to say hi. But I haven't heard from him for too long. Нікі Something's wrong. Джаборі Have you нешта checked his здарылася з ім. house? Wish I could. But it's not that easy right now. Добра. А давайте хутченька гляну. У гэтай гульне не плануецца мультиплеер? Бо, мне падаецца, не. Ну, з такой пабудовай гульні гэта немагчыма нават. RPG... Так, тут няма. Пачакайце-ка, не, кооп кампейн. Кооп по тыпу ёсць. Плануецца, але не адразу. Добра. Таму што, ну, вось у бягучым выглядзе гэта неяк дзіўна. Я не ўпэўнена. Мы бачылі разбураныя We дамы saw раней. some ruined houses on our way up here. What happened? Oh, that. We've been getting lots of earth tremors. And had a visit from the dragon. So the dragon attacked the village. Sounds like things are much worse than you said. And what do you think is causing the tremors? We think it might be the dragon, digging around in the cliffs beneath Torwen. There's been a lot of shakes and plenty of strange noises too. Things really aren't good. I wish I could have given you a better welcome to my home. Які рухавік? Наколькі памятаю Unreal Engine? Я зараз магу вам схлусіць, але, па-моему, пры загрузцы паказваўся Unreal Engine. Не верьте мне, калі што, я гэта так пробую згадаць. Так. Мы можем пайсці. Мы маглі б праверыць, як справу Джаборі для цябе. We could check on Jabori for you. Оп, Try to прайшлі. find out what's going on with this dragon too. Oh, that'd be great. I would have gone myself, but Гэта была тут трохі дзіўная праверка для мяне, таму што навошта яе I ўпэўніваць guess I should патрэбна было. mention, we've got a bunch of kobolds nesting nearby too. They worship the dragon, but so far they've never come close to the village. Considering everything else, well, best keep an eye out for the nasty little critters. They can bite. Good to know. Thanks for the warning. Anything else we should know about Torwen? Well, don't you fall down the cliffs. Before you go, you can meet the mayor if you like. Actually, it'd be nice if she knew that I... Насамрэч не, мне падаецца, не Unreal Engine. Я зараз думаю, што мне гэта з учорашняй гульні было. Well, we'll see you later. З The Medium. Stay safe. Так, навіліся квесты, мы можам знайсці гэтага, пашукаць гэтага Джаборі. А наконт графікі, я не ведаю, яна яскравая, ну, гэта дакладна. Як я ў пачатку казаў такую думку, ДНД можа быць вельмі рознай, і гульню па ДНД, калі хтосьці робіць, гэта можа быць хоць survival horror. Ну, ды калі ласка, і выгляд у яе павінна быць адпаведны. Але гэта гульня вельмі высокай магіі. Як вы бачыце, яны жывуць на... гіганцкіх скалах, просто гіганцкіх. Яны ходзяць рыбаліць туды дзесьці да вады, і яны жывуць каля магічнай статуі. Бачыце вось гэта на фоне? Гэта ўсё статуя кагосьці. Я не ведаю. Я камеру так разгарнуць не магу. Вось. О, вось так, плюс-мінус. Лётаючы камні, якія яны ўспрымаюць абсалютна нармальныя. Тут літаральна гіганцкія скалы, рукі, статуі, вось гэта ўсё. Бачыце? Там навокал да халеры такога. Яно як бы вельмі фантазійна. Ведаеце, такая высокая магія. Сусвет напоўнены проста ёй бясконца. Таму, у прынцыпе, гэта, ну, зноў жа, тут ужо пытанне густаў, каму што больш падабаецца. Камусьці больш прызямлённая фантазія падабаецца, пра, ну, літаральна, там, людзей у горадзе проста, як жывуць сваё жыццё, нуарныя нейкія гісторыі, больш такія прызямлёныя, альбо, ну,
сумнаватае, дэпрэсіўнае, меланхалічнае можа. Вось, і ДНД можа быць вельмі розным. І вось тут канкрэтна не халеры сабе гэта самае, яскравы магічны сусветик. Мне падабаецца, што ёсць візуалізацыя кітка Дайса. О, гэта самае святое, куды без гэтага. Першая на Unity, окей. А у гэтай, по-мойму, я зноў жа, я загружаў яе, і, по-мойму, надпіса Unity я не бачыў. Але яна можа быць на Unity, я не ўпэўнена. Так, добра. Скакаць мы можам, дарэчы? Опа, аўтаматычныя скокі. Дзякуй Богу, блин. Аўтаматычныя скокі. Я могу просто націснуць сюды, і яны просто прабегуць. Careful, what are you doing? Nice to meet you too. Sorry. Окей. Watch your Цудоўна. steps. Побегли назад. Так, яна сказала, можна наведаць мэра. А мэра наведаць... О, пачакайце, тут контейнерненькі. Я не ўсё облутаў. Трэба облутаць. Пабудавана на новым рухавіке Unreal Engine 5 замест Unity. Ну, можа, ўсё ж такі я і бачыў, і мне не падалося. Опа. Аталіраваны карал. Добра, будем каралы збіраць. Кіраваць, дарэчы, даволі проста. Ну, у сэнсе таго, што я як бы... У Baldur's Gate трошкі месцамі бывае такое кіраванне, што ты трошкі не на тую кропачку націснуў, і гэта кабзда. Саласт адчуваецца ў гэтым плане увогуле вельмі вольнай, але гэта, мне падаецца, яшчэ рэзультат таго, што дэталяў менш. Ну, па тыпу, дэталі, графічна дэталяў шмат, але ў цябе немагчыма кожную вазончык там падабраць і з кожным вазончыкам паўзаемадзейнічаць, напрыклад. Вось гэтага няма. Вось, таму як бы па адчуваннях трошкі інша, ну, гэта адпачуваннях 100% іншая гульня, як бы і адчуваецца па-іншаму. Што у нас тут? Добра. О! Тун-ту-тун. Можна. А можна... Мне абавязкова абіраць персонажа, які павінны гэта рабіць? Ну, давайте аберем. Опа. Знайшлі, адразу адчынілі. Гістарычная мапа форта. Вось гэта цікава. Што там у гэтай гістарычнай мапе форта? Мапы я люблю. Ну, як інвентар адчыніць? Так. Інвентар. Не, дзякую за туторыял, я разберуся. Гістарычны дакумент. Кадастравая мапа, якая... Так, showing the full fort, повну структуру форта. Ага. І нічога такога асабістага там няма? Няўжо? Просто дзіўна, што мы знайшлі мапу форта вось гэтага, і пры гэтым мы не знайшлі нічога надзвычайнага тут. Ну, навошта нам далі тады гэтую мапу? Павінна быць штосьці. Паназіраць. Давайте паназіраем. Гісторыя. That would mean it's thousands of years old. Яму тысячагоддзі ўжо. The style here is typical. The second expansion. Яны зараз Show накидваюць off. розную гістарычную, ну там, як прайшоў праверку гісторыі наш эльф, і ён зараз розныя факты накидвае нам. Якія нам не вельмі дапамагаюць, але форт вельмі старажытны, гэта мы дакладна ведаем. Мне дзе ёсць агульная мапа, куды яно аўтаматам дадаецца. Ды не, як бы мапа ёсць, просто форт, вось ён. Вось ён форт. Гэта ўся мапа форта. Ну, я як бы... Я просто чакаў, што мне нейкі сакрэтны праходзік падкажуць у гэтым момент. Нешта такое. О! Месца для кругагляду. Ачмурэнна. Вау! Вау! Пригожа. Можна яшчэ раз? Інструкцыі для лахоў. Ды проста яны мне нічога новенькага не скажуць. Скріншотик трэба. Оп. Паспеў, не паспеў, не ведаю. Давайте апошні. Я скріншотик яшчэ пад канец зраблю, калі паспею. Ось, ёсць. Пару скріншотаў зрабілі.
тут собрать нечто можно. Добре, я сподіваюся, ми мера гэтага знойдзем. Are you sure you know where you're going? Nope. Размова паміж персонажами. Дейзи, это наша рога. Такая. А ты упевнений, що ти ведаєш, куди ти йдеш? І кнут, яким ми керуємо, такий, ні. It stinks. Не маю аніякого уявлення, куди я йду. І гэта правда. Так, улева, гледзячы на ўсё, гэта якраз такі сюжэт. Таму давайте... давайте яшчэ вось сюды зайдзем. Тут пашукаем. До конца город праверым увесь. Зноў жа, калі менш дэталяў, да якіх я магу дачапіцца, то, ў прынцыпе, мяне лутагобліна, ну, як бы трошкі спакайней мне. Потому што я магу як мінімум ведаць, што ў мяне не бясконцая колькасць кантэйнераў і бясконцая колькасць квестаў. Нататкі рыбака. Угу. Нотатках сказано про тое, калі спынілі, можна даведацца, калі спыніліся, ну, увогуле, увесь гандаль за дракона. Опа. Excuse us. We overheard you speak about someone named Kaya. What? We found this near the elevators. You found Kaya's brooch? Is he one of the missing fishermen? Yes. And my best friend. He went looking for seashells with his crew. It's dangerous, but they've been doing it for years. It's all these tremors. I'm really getting worried. We were planning on going down there anyway, so we'll check on him. Oh, I'd be ever so grateful. No problem. Thank you, really. It means a lot. Добра. Мы ўзяліся за квест. Што цікава, у мяне няма такого, што ў мяне вельмі разгадненая сістэма дыялогу. Зноў жа, гульня ў ранняй там нейкай стадыі яшчэ. Гэта дэмка-дэмка. Галіны, там сказаных галін дыялогаў я не бачу. Handy. Оп. Whoa. Hold on to Ё-моё. something. This can't be natural. Трэмар нейкі. Ну, як яны кажуць, хутчэй за ўсё, мне падаецца, гэты цмок павінен гэта рабіць. Зноў жа, калі гэта чорны цмок, і ён, ну, гнездуецца тут кожны год, цікава, колькі гадоў ён уже гэта робіць, але ён дакладна не зусім малады. Так. Хронікі Рэспублікі Аргат. Выбачаюся. Так. Ну і ладно. Опа. У кнута занадта шмат рэчаў. Знаеце, шмат рэчаў. Кнут. Давай-ка. Где там инвентар? Давайте. Ты же у нас самый моцный. Я не люблю механику перагруза. Шчыра, невялікі фанат. Так. О, брош, якая дае такого ініцыятыве. Я ведаю, каму яе аддаць. Дейзі няхай атрымае. Тулбокс. Для ремонта гэтага самага. Рухавіка. Кінжальчыкі для кіткоў. Што цікава, кінжалы ў ДНД. Плотку шукаць. Не-не-не, я неяк. Так, дам рады. Глядзіце, якая цікавая штука. У ДНД, у прынцыпе, любы кінжал з'яўляецца метательным кінжалам. Але, ну, то бок вы можете абраць, ну, дзеянне вашае можа быць альбо атакаваць ім, альбо кінуць яго. Ну, як бы, не праблема. Пры гэтым тут яны раздзялілі гэта на две розныя зброі, хутчэй за ўсё дзеля таго, каб спрасціць, як гэта, ну, блытаніну, карацей, знізіць. Просто две розныя механікі, вось табе кінжал для таго, каб кідаць, вось табе кінжал для таго, каб біць у бліжняй. Давайте зноў Дейзі гэта аддадзім. І зараз яму ўжо нармальна, але неяк шмат усё роўна. Рацыёны, тулбокс важыць даволі шмат. Давайте тулбокс аддадзім Нейры. Яна у нас паладзін, таму хутчэй за ўсё ёй таксама будзе нармальна гэта насіць. Таксама Нейры. Нормально. Кінуць нават можна гномса. Наконт таго, што, вось глядзіце, зараз проста меркаванне агульнае, так? О, цікава, яны масток трымаюць. Ой, гэта круто. Глядзіце, на чым трымаецца масток.
Там статуя, так, і масток гэты трымаецца, утрымліваецца літаральна канатамі, якія прычэплены да вісячай у паветры рукі каменнай. Ось гэта круто. Такіх рэчаў, мне падаецца, камеру, ну, блін, гэта патрэбна, каб яно было на больш бачным месцы, бо я не магу гэта разглядзець лепей, чым вось як зараз. Я абсалютна выпадкова гэта заўважыў. Круто. Гэта дакладна значна менш бюджэтная РПГшка, просто на гіганцкую колькасць грошай пакуль. На гіганцкую просто. Скарочана. Усё, што можна скараціць, было скарочана, так? Таму я, зноў жа, я раблю выніку. Again? No wonder the mood is so noxious around here. Вось. То бачна, што скарочана ўсё, што магчыма. І гэта, я лічу, нармальна, ну, не ва ўсіх ёсць столькі грошай, каб рабіць Baldur's Gate, так? Але, калі цікава партыйная РПГ, мне падаецца, гэта, ну, пакуль адчуваецца. Вось, калі вам візуальна падабаецца вось высокае фэнтэзі такое, за шмат чым адразу. Вось, пры гэтым вы не перагружаны дэталямі. Ну, я, зноў жа, я там тыркаю сабе. За ўвесь горад я знайшоў там 5 кантэйнераў і 4 персонажа, каб пагаварыць, то мы прайшлі наскрозь увесь горад, калі ласка. Оп, сабралі нашу групу. Мені що я обов'язково набуду. Ну, Hope none of you are afraid of heights. These statues are as tall as the cliffs. Clearly, those who built this place really loved themselves. All right, be ready for anything. I'm not here for sightseeing. Did you hear that? Mother is back from the dead. Don't. добренько. Яна такая пакуль не напружваюча, ведаеце, простенькая гісторыя нейкая будзе па адчуваннях. Ну, можа, эпік нейкі, але пры гэтым нічога такога супер-супер глыбокага. Можа, ну, хутчэй за ўсё нам проста раскажуць лінейную гісторыю. Мне падаецца, я не ўпэўнены. Можа быць, з нейкімі прыняццем рашэнняў, але не настолькі глыбока бясконцымі варыянтамі таго, што можна рабіць як у Baldur's Gate. Я чую цмока амаль літаральна. Нас яшчэ паперадзілі на конт кобальдаў. О, можна агледзецца. Замарочыліся тыя, хто тут будаваўся. Калі не за 70 еўра. Ну, вядома, так. Яшчэ невядома, колькі яна каштуе, але яна, ну, блін, яна, на мой погляд, ну уже, я не пра кошты ў Беларусі кажу, таму што ў Беларусі кошты, ну, рэгіянальныя, так, я агульна светавыя кажу. 70 еўра гэта кошт па тыпу AAA бягучага, скажем так, крутога, зусім вялікага. Потым ідуць 60, ну, адзнакаў 60 даляраў, так. Потым ідуць у 30, і 30 гэта супер тан, ну, па тыпу гэта танная гульня лічыцца, так. Калі і яна можа быць яшчэ там, ну, далей 10, там 15, якія ўжо зусім мелкія гульні. Ну, зусім мелкія. У Беларусі яны звычайна па 5 даляраў прадаюць. Вось. І, у прынцыпе, я думаю, яна сегменту будзе 10, 30, 40 даляраў. То бок вось такой кошт будзе афіцыйны, ну, паўсюль. Я думаю, я прыдумываю зараз ад сябе. Можа, яны шмат чаго дададуць і кошт падымуць. We can probably take a quick look inside. This has clearly not been used in a while. Закінутае месца. No, look. The roof has been damaged by falling rocks. I think that's because of the earthquakes. Абваліўся дом. Рэшткі нейкія. Ёсць, о! Ёсць незвычайная зброя. Правда, нагадвае Сіндейл. Ну, нешта такое ёсць, так. Ну, я Сіндейл трошкі зусім гуляў. Ось, але ёсць такі нейкі вайб. Так, у нас меч. Звычайны, мы знайшлі меч. А хто у нас там яшчэ, можа, яна носіць мечы? Не, яна з булавой, але яна, па ідэе, яна павінна умець карыстацца і мячамі. Ну, паладыны павінны ўмець. Там не вельмі гэта можаш абысці па правілах, калі па правілах ісці. Давайте нашаму гібкай яшчэ.
Яны буду з шчытамі. Давайте шчыт дадзім яму. Бо гэта магічны шчыт, ён яшчэ дадаткова брані дасць. Блін, нейкая браня ў яго стане. Колькі? 21, так. А ў яе? 16. Не, давайте ёй шчыт дадзім. Магічна гэта. Ідзі да Нейры, а яму дадзім меч замест гэтага, няхай будзе з мячом сваім бегаць гэтым. У Беларусі яшчэ каб дасяжная была патрэбна. Ну так, ёсць такая праблема. Вось, добра, у яе хоць трошкі армар-клас падымецца. Для тых, хто не ведае, як працуе сістэма ўвогуле брані у ДНД. Ёсць армар-клас, які паказвае, наколькі ваш персанаж можа, скажем так, не атрымаць пашкоджанняў увогуле. Гэта ваша спрытнасць, наколькі вы можаце ухіліцца ад удараў, плюс ваша браня яшчэ. То бок у выніку спрытны персанаж у бране можа неблага так ухіляцца. То бок вы можете альбо кампенсаваць гэта цяжкай бранёю, альбо высокай спрытнасцю. І гэта будзе ў адну характарыстыку запісвацца. У клас брані, які складвае ўсё гэта разам, і вы атрымліваеце нейкую лічбу. Пачынаючы з 3.5 выдання, по-моему, нават з 3-го выдання ўвогуле, вы лічыце, чым вышэй гэты параметр, тым лепей у вас браня. То бок 17 гэта да халеры. Для 5-го выдання 17 гэта да халеры. Гэта вельмі высокі паказнік брані. Ось зараз як у яе. І мяне вельмі здзівіла пабачыць ось у кнута 21. Яго нахрен амаль ніхто не праб'е нармальна. Вось, ён нармальна можа вытрымаць удару, і яму ніякіх пашкоджанняў не будзе. І калі удар пройдзе скрозь браню, толькі тады будзе ўжо пашкоджанне па здароўю. Як гэта правяраецца? Кідаецца дайс, правяраецца супраць класа брані, то бок калі выкінулася больш за клас брані, тады ўжо будзем кідаць дайсікі пашкоджанняў. Калі не ніжэй, то ну і халера з ім, пашкоджанняў ніякіх не атрымаў, а нават пашкоджанняў кідацца не будзе. Ось, такім чынам персанаж у высокім класам брані доўгі час будзе яшчэ не атрымліваць аніякіх пашкоджанняў, з больш высокай верагоднасцю ён будзе атрымліваць менш пашкоджанняў. Персанаж з нізкай бранёй будзе атрымліваць пашкоджанні даволі рэгулярна. СБГ такое без такіх разгорнутых гісторый і эмоцый, але спакойна і прыемна. Так, гэта не Baldur's Gate. Ну, зусім не. Для спакойнай такой пачыліць гісторыі, паглядзець, зноў жа, ну, калі вам падабаюцца РПГшкі, і вы не жадаеце укладвацца, ведаеце, эмацыйна укладвацца ў нейкую здаравенную яшчэ адну РПГ. Што гэта за дзённікі? Гэтыя нататкі, глядзіце, у мяне набор рацыёнаў на 5 дзён, які важыць 1, так? У мяне розныя расліны, каралы, які па 0,1, і дзённічак, які важыць 5. У мяне меч важыць менш, чым дзённік. Я разумею, чаму ў мяне так скончылася ўсё. Давайте-ка Джоралусу. Джоралус будзе ў нас кнігі насіць. Няхай гэта будзе яго праблема. Там яшчэ кантэйнер адзін папусціў. Браня можа абмяжоўваць спрытнасць. Так, я таму гэта самае абыходзіў гэты момант, таму што гэта нюанс, які яшчэ тлумачыць трэба. Ну, я такі агульна, скажем так, агляд рабіў на тое, як гэта працуе. Калі коротка, то чым цяжэй браня, тым больш яна патрабуе сілы для таго, каб насіць яе, калі ўжо ўходзіць у дэталі, то высокая браня, ну, цяжкая браня патрабуе больш сілы, і абмяжоўвае вашу спрытнасць і яшчэ незаўважнасць. Таму персанаж у цяжкай бране будзе, неважна, наколькі вы спрытны, вы, хутчэй за ўсё, гэта вам ніяк не дапаможа ў бойцы, ну, вы просто браню, скажем так, ўсё будзе ў браню ўхадзіць, а не тое, што вы ухіліліся. І пры гэтым вы не будзеце незаўважным. Але вам не абавязкова мець высокую спрытнасць, вы можете у нешта іншае мець сабе іншыя здольнасці. Так што ёсць свае плюс, свае мінусы. Веда цяжкі груз, ну. Яно ж, так, глобальна, калі занадта ў правілы ўдавацца... Дом Джаборі? We should check it out, see if we can find him. Maybe he could tell us more about the tremors. Добра. Каменны дом. Магчыма, дом Джаборі.
Просто якая справа? Тут правілы ДНД, гэта, ну, як бы я ўжо тлумачыў на гэтым самым, на стриме по ДНД. О, блин. Fine for causing these quakes. Правілы ДНД гэта не тое самае, дзеля чаго гуляюць у ДНД, так? Іх можна абмяркоўваць, гэта вельмі жывая тэма. Вельмі цікава абмяркоўваць дэталі, там, як яно працуе, але мы абмяркоўваем выключна абмеркаванне правілаў не ідзе, ну, не напрямую звязана з самой ДНД, таму што з-за таго, што правілы, ну, гэта агульная тэма ва ўсіх гульцоў ДНД ёсць, гэта правілы. А тое, што у вас за сталом адбываецца, гэта можа быць настолькі розныя рэчы, адрознівацца паміж усімі, што звычайна людзі гэта не абмяркоўваюць, але гэта тое, дзеля чаго людзі гуляюць, дзеля эмоцый, якія вы атрымліваеце за сталом. Look at those crabs. There's food for a week in one of those pincers. There goes the free meal. Little Так. cowards. Крабы. А чаму я не ўверх не змог залезці? Тут жа відавочна... тут саскокнуць можна. У один шлях толькі дарога. Пабей каго-небудзь, а то мне працаваць час, а бойкі няма. Падаецца, зараз павінна быць. Выглядае месца, як баявая гэтая самая тэрыторыя. Вось літаральна. Ew. They were eating a kobold. Don't Luch? judge before you taste. Што гэта? Добра. Прадмет такі можна кідаць і будзе выбухаць. Добра. І яшчэ і ключик знайшлі. Перліна выбуховая. О, я бачу краба. Хутчэй ўсё баявы будзе. Оп. Блин. Я жадаў сваёй скрытнасцю скарыстацца, але не. Дарэчы, што цікава, агульна тэрыторыя выкарыстоўвае гэты правілы па сетцы хадзіць. Ну, гэта у ДНД, у Baldur's Gate просто выкарыстоўваецца просто станцыя, і можна там нюансы ёсць. Вось. Далей, спрошчана трошкі кіраванне, таму што ў гульне можна прыняць рашэнне. Вы прабягаеце, і альбо можаце выкарыстаць яшчэ дадаткова дзеянне, каб прабегчы яшчэ далей. Так? Таму тут атрымліваецца, тут механіка, тут яна выглядае як механіка XCOM, але пад капотам трошкі іншая логіка. Давайте яна вось тут у нас, рога, прабягае сюды. Што яна можа зрабіць яшчэ? Canyon Action. Зрабіць дэш, давайте, Canyon Action'ом дэш яшчэ зробім. Оп, і... Оп. Прабяжым далей, пры гэтым не выкарыстаўшы сваё асноўнае дзеянне, бо яна рога, яна такая у нас уся хутенькая. Краб з класам брані 14, на 60% верагоднасць трапіць у яго. Оп, амаль забілі. Цудоўна. У яе больш дзеянні ўжо скончыліся. Як мне скончыць ход, так? Гэта на што? Ладно, націснем просто. Добра. Гэта у нас, у прынцыпе, бойка не такая небяспечная, каб мне было варта клапаціцца агульна. Але я ўсё ж такі пакарыстаюся заклёнамі, ячэйкі заклёнаў паглядзім. Так, сілы... Это ўсё херня. Выкарыстаць прадмет. Выцягваць ману. Што? Мана дрейн? Я такога не памятаю. А чаму яно такое ёсць? Ну ладно. Заклёны. Што у нас моцна ёсць? Шаттер гэта на групоўку, Scorching Ray вось гэта. Пры ворагі альбо ў аднаго можна ўсё напіхаць. Раз, два, тры. Оп. Нормально. Неблага яму так навалілі. Добра. І ў прынцыпе ты паскораны заклён зрабіць. Мы можам выкарыстаць... Што гэта? Метамагію уключыць. Няхай будзе метамагія ўключана ў нас заўсёды, але на гэтым я скончу. Я не буду выкарыстоўваць больш заклёнаў, у нас ячэйкі не бясконцыя. Так, ты у нас. На жаль, ён у нас не такі спрытны. У яго ёсць дальнабойныя атакі, не? Дадатковыя дзеянні. Ухіленне. Не, дэш не патрэбна. Девайсы, ўсё херня. Дзеянні паладзіна? Ён у нас паладзін, я забыўся. Так, што ты можаш? Вылечыць? Палячыць? Не, яно таго не варта. У нас ёсць яшчэ нейкі заклён, дальнабойны можа. Гераізм это ўсё херня, благословленне ўсё херня. Под вадою? Там ходзяць под вадою. Так, ён выбраўся сюды.
Крабик. Упс, трапив. Крабових палок. Зараз нарежем з вас. Нейра. Ось зараз є діяння. Ну, нехай уже того великого буде. А Нейра, почекай, я нечто забудовався у ваших класах. А, Нейра, гэта... Там у нас есть паладин, а у нас Нейра гэта і файтер, і клерик. Гэта у нас, ён, як бы, сумяшчоны мультиклас яшчэ. Прыклад мультикласа. Добра. Ну, тады ў яе, хутчэй за ўсё, нічога такога надзвычайнага не будзе, што і закрына ёсць. Так, Secret Flame, святло. Ну, кантрыпы ёсць, трошкі дальнабойныя атакі ёсць, але мы зараз у ближнім баю просто ударым. Блин, амаль забіў. Што за іншае? Action Search. Давайте Action Search скарыстаемся. Гэта дае нам яшчэ раз, скажем так, нанесці яшчэ одно зрабіць яшчэ одно дзеянне. Оп. І даб'ем. Усё, перасоўвання не хопіць. Second Wind я не буду выкарыстоўваць яшчэ спатрэбіцца, лячыць ты больш не патрэбна. Канец года. Благословить не обойдется. Благословение вы можете давать. Прибегли крабы. Гэтага яна павінна дабіць. Ну просто павінна. Малайчына. І той яшчэ ёсць. Толькі у нас не той, каб ёсць такого шмат. Давайте падбяжым. Cunning Action. І я ж магу... няма у яе пакуль нізкаваты ўзровень, яна як рога магла бы яшчэ ухіленне ўзяць сабе на хуткае дзеянне. Ну і ладно, няхай. Канец хода. Падбеглі, ды хопіць. Так, далей, за яго будзем карыстацца кантрыпамі, бо не бясконцае далёка. Ray of Frost. Там, тых мы не бачым. Гэтага мы таксама не бачым. Так, метамагію пакуль адключым. Когда с пунктаў чарадзея. Оп, трапілі. Нешта трапляю вельмі добра. Ты падбегі сюды. Будзеш сустракаць нашых сяброў. Нормально. Ау. Крытычна міма трапіў. Краб спрабуе збегчы, і я магу яго ударыць. У нас ёсць атак па магчымасці. Мне падаецца, мы яго дабілі, так? Так, дабілі. Цудоўна. Ты у нас... Кароткі меч і кінжал. О, блин, я не заўважыў. У яе парная зброя. Я мог ёй 2 разы атакаваць. Ну ладно. Хуткім дзеяннем. Дэш. Бессенсовно. Это все равно занадто далеко будем. Подвяжем просто, пакуль. Альбо не, давайте дэш выкарыстаем. Все равно рабіць няма чаго. Чарадзей няхай выбежыць сюды. І скарыстаецца сваім Fortune Ray'ем. Трапляю просто усім. Я здзіўлены. Мне падаецца, гульня мне падыгрывае. Так, і смайт можна яшчэ наверх ударыць. Цудоўна. Няхай. Ну всё, перамога. Конец бойцы. Мне падаецца, гульня падыгрывае мяне, бо настолькі трапляць, не глядзячы на тое, што 3-й ўзровень, але не настолькі мы крутыя, каб трапляць настолькі часта па цэлях, у якіх там 13-14 брані. Які-небудзь з удараў павінен быў міма трапіць. Так, а рыбакі дзе? Дзесьці ў глыбіню ідзе туды, ў пячору. Добра. А калі мы не пойдзем сюды, а паглядзім, што у нас тут? Вось ён каменны дом. Давайте ў каменны дом, можа, яшчэ з гэтым хлопцам атрымаецца паразмаўляць з Джаборай. У меня такое адчуванне, што у нас вось-вось дэмка скончыцца. Спадзяюся, што не.
Хто такі сікласи? Я не згадую уже сікласа у другий раз. Я таких не ведаю. Знову ж, гульня зроблена по правилах ДНД, але не має авторських правов ДНДшних, повновартісних, скажімо так. Тому, наприклад, такі істоти, як біхолдери, тут існувати не можуть. І літіди, по-моєму, так само, то бок майндфлеєри, яких шмат у там самому, у Baldur's Gate 3, яны так само належать Wizards of the Coast. Ось це все обмежовано. No one home. Джабори Didn't нема. just stand Ellie up then. I see no trace of violence. Yeah. Він просто сішов. Дюна. Так, почекайте-ка. Він у нас трошки перегружений. Что ты у нас можешь еще передать? У нас супер маленький инвентарь. У тебя сколько у тебя силы? Силы 16. Чему ты не носишь, блин, камяни гигантские? Так, ладно, холер с тобой. Треба поглядеть. Можно по вазе отсортовать, коли ласка? Не, сортировки нема у инвентаря, на жаль. Рационы давайте передадим еще кому-нибудь. Джараусу, например. Рыбацкая штука. Я можу, в принципе, выкинуть, мне подается. Я могу ее выкинуть просто. Drop work in progress. Ага. Добре. Викидування не зроблено ще поки у гульні. Я можу перекладувати тоді предмети. Блін, мой... Блін. Капзда. Я, короче, не могу выкинуть предметы и позбавиться от того, что мне не потребно. Покуль что. Там так литерально work in progress, короче, выкидывать предметы на землю. Не, пока нема такого. У демку далі персаў у 3-го ўзроўня, а не першага, каб не напужаць недасведчаных гульцоў. Ну, гэта таксама, але я скажу, увогуле, ДНД, першы 3 ўзроўні ў ДНД гэта навучальныя ўзроўні, каб вы навучыліся карыстацца персонажам. Трэці персонаж гэта нарэшце створаны персонаж. Ну, до конца. Ось, таму што да 3-го ўзроўня вы яшчэ сабе падклас нават набіраеце. Антылутагоблінства, так. Я зараз збіраю ўсю халеру, а я не магу спыніцца, і карацей мяне перагружае тое, што я збіраю. Вось. У ДНД спецыяльна зроблена, ну, у бегучым выданні спецыяльна зроблена. Першы ўзровень гэта толькі базавыя механікі вашага персонажа. На першым узроўні у вас ужо ёсць нешта асабістае для вашага класа, але персонаж як бы вас спрабуюць навучыць, як ім карыстацца. Ну, по типу, каб атакі вы рабілі, каб у вас не было ўсіх механік адразу. На другім узроўні дадаюць яшчэ кавалак механіка вашага персонажа. На 3-м узроўні вы абіраеце, ну, то бок, і ў выніку на другім узроўні у вас поўны базавы персонаж. Але ў ДНД ёсць яшчэ і падкласы. То бок, ну, вы бераеце сабе клас, напрыклад, таго жа Рогі. Ну, давайте такі прыклад. Чарадзея, напрыклад, вы бераеце сабе. Вось, візарда канкрэтна. І потым вы абіраеце сабе, на 3-м узроўні вы абіраеце сабе школу магіі, якой вы спецыялізуецеся. То бок, Візард 1 адрозніваецца ад візарда іншага тым, што яны спецыялізуюцца ў розных рэчах. Ну, на візардзе такі прыклад. Вось. Ваяры, варвары, там усе класы могуць быць вельмі рознымі як у сваёй фантазіі і асаблівасцях, ну, просто з-за таго, што ў іх розныя падкласы. І атрымліваецца такая штука, падкласам даюць толькі на 3-м узроўні, і ён як бы поўнасцю завяршае стварэнне, скажем так, персонажа. Вось. Бо недасведчаны гулец, калі яму накінуць усе механікі 3-го ўзроўня, яму будзе, можа быць, да халеры. Ну, за столом. Who feels like a little chat with the critters? Waste of time. Let's smash their skulls up. We could tell them we're part of their dragon cult. Even a kobold won't believe you. We need proof. I could sneak by and take some of those dragon scales. Make it look like we belong. Huh. If you pull that off, your next drink is on me. Deal. Карацей, глядзіце. Нам у паці меркаванні разышліся. Частка групы прапануе, давайте просто разаб'ем чэрапы, не будем нічога прыдумваць. Але у нас ёсць альтэрнатыўны варыянт. Вось гэта дзяўчынка наша. Яна прапанавала, што яна можа пралезці і спрабаваць красці гэтае самае. Забыўся, як называюцца.
Зараз я специально пойду у Google Translate, потому что вылетело слово з голови. Не, лускавки, ось, дракона, смока. Зараз треба трошки розповісти. Караті, кобальди, яны звичайно, яны трошки падобны на смокаў, але яны не зусім нават і не блізка. Пры гэтым шмат хто з кобальдаў пакланяецца цмокам. Яны такія вялікія фанаты цмокаў. І звычайна цмокі не ўспрымаюць кобальдаў як нешта блізкае да сябе альбо сваіх там, ну, нашчадкаў альбо сваіх міньёнаў. Не, цмокі звычайна іх не кантралююць ніяк. Кобальды просто фан-клуб такі ад цмокаў, які носіцца паўсюль за цмокамі. Вось. І кобальды тут ёсць дзесьці чорны цмок, і яны вось яго лускавінкі збіраюць. І мы зараз можам прыкінуцца, што мы частка іх драконіга культа. Оп. Ось яна зараз незаўважная. Цікава, як бачнасць-нябачнасць працуе. Вельмі цікава. Я не разумею, як працуе бачнасць-нябачнасць тут. Бо па выглядзе яна вельмі моцна выглядае. Так, зараз яна вернецца назад. І мы прыкінемся, што мы свае. Пойдзем праз верх, таму што калі што, у нас ёсць перавага на... Ну, мы будзем зверху. І у нас трошки больше варыянтаў для ўзаемадзеяння будзе. Так. Нам же не патрэбна гэтыя лускавінкі нікудысьці там выкарыстаць, не? То зараз. Угу. Пачуў слова цмок і тэлепартнуўся на стрым. Вітаю, цмок. Усё просто. Мой улюбёны NPC в Neverwinter Nights быў Бард Кобальд. Декин. Это фэнтэзі-каманда? Гэта D&D XCOM. Поразмовляць можна? О, можна. Who in the name of our mighty Obsidian Majesty are you lot? Зараз будемо упевнювати в тим, що ми частка їх культу. О, глядите, у нас есть перевага, и мы можем подмануть их и сказать, что мы частка культа. We are worshippers of the Black Dragon. It granted us a gift, proof of its trust, a scale of its dark body. They're a dragon shaman, boss. And don't want to upset the big un, boss. I knows what they is, Slasher. Now shut your trap. Ulo got you. Dragon shaman. I suppose so. Damn Sickless and his friends poking stony faces where they not wanted. Just working out what we do next. Tell you what, don't bother us. We don't bother you. Understood? Так, добре, можна розпитати їх інформацію. Так, яны сказалі нешта пра каменнатварых, але хутчэй за ўсё пра статуі навокал гіганцкія гэтыя. Яшчэ пра Сікласа. Сікласа нешта не памятаю. Гэта я так зразумеў, гэта сярод іх кобальдаў, так? Хтосьці. Можна спытаць пра цмока самого і што яны зробяць з гэтым самым сваім вязнем. Вязень гэта мы па яго і прыйшлі ўвогуле. То бок ёсць база, якую можна адбудоўваць, збіраць цмочыя тэхналогіі для аналізу і вырабляць цмочыя даспехі з плазменнымі мячамі. Зусім не так, але я не ведаю. Гэта складана патлумачыць. І гэта як бы і партыйная РПГ, але ў той жа момант яна такая вельмі спрошчаная партыйная РПГ. Так, што вы будзеце рабіць з вашым вязнем? What will happen to this Sickless? Mighty obsidian mistiness will eat him for a dinner. Probably calm her rage. At least for a day. Oh, damn. Добра. Што за пра каменнатварых? Strange stone faces, you say? Strange Sicklers? Yeah, some strange-looking Sicklers. Што такія сікласы? Odd color, not normal. Had to fight, made it clear what they want ain't here.
They capture some kobolds, walked out the caves at low tide, disappeared. Яны просто вышли у мора и зникли. Кто такие сиклосы? Я не веду никаких сиклосов. Так, отец мог. You think your Obsidian Majesty has left, don't you? What if she doesn't come back? Cool, she come back. She the obsidian. А, гэта яшчэ не просто ацмок, гэта яна цмок. This dragon in Neokos. Найлепшы цмок у Неакосе. Добра. What's going on here? What's the Cyclus done? Loads А, of вось і rumbles Cyclос, я in the зразумеў. ground. Mighty Это раз такая. Obsidian mistiness gets all angsty. They got rode by one of them tremors. Strange stone faces turn up. Big fight. Doesn't take a sucker's all brain to work it out. Do it. Ага. Карцей цмок, які прылятае гняздзіцца сюды кожны год. Яе вось гэтыя, ну, землятрусы гэтыя, якія вызываюць хутчэй за ўсё каменнатварыя, выкліканыя. У выніку яйка разбілі ёй, і яна разлавалася. Окей. Прошанае партэрнае РПГ чамусьці уявіў, што спрашчэнне РПГ гэта калі на пашкоду ад цякучай зброі не ўплывае плюс 0,05% фазы месяца на Сатурне. Ну, гэтая... Ну, скажем так, пакуль што яна самая... У параўнанні з Baldur's Gate яна у вельмі узроўні XCOM. Але, блін, стварэнне персонажа хутчэй за ўсё яшчэ будзе складаным. Ну, уже у дэмцы няма стварэння персонажа, таму я нават не ведаю. Shut up. Enough with the questions. Добра. Ну ўсё, у іх даведаліся. Трэба з Джаборі паразмаўляць. Я жадаю паглядзець, хто гэты сікл... Гэта ж Джаборі таксама сіклас, так? Hey there. Are you Jabori? I am. А, вось ён каменны твары, вось Friends чаму. Ellie Sharpreef. She told us about you going missing. Stone at sea. Fortune smiles. Can you help me? Так, можна тебе... Што за іншыя сіклосы? The kobolds seem to have had a fight with other Cyclus. That makes it difficult to get them to free you. They have met with Kivuli. Ківулі. They Інший are a паддавід corruption of the сіклосов, people. скажем так. The kobolds are too stupid to make a difference between me and them. Kivuli. What are they exactly? Siklas, who gave themselves to a cult. Добра, карацей, ёсць сікласы, якія культысты, і вось яны трэмары гэтай зямлі ствараюць. А стары персонажаў XCOM гэта асобнае мастацтва. Ведаў бы ты, як складана вырашыць, якім голасам будзе размаўляць дзяўчыніна немец з агнямётам. Ну, вось. Не, ну там можна браню абіраць, там можна абіраць знешні выгляд гэтай брані, розны колер і выставляць. Я, дарэчы, у XCOM... я казаў не так даўно, ну, гэта гаворка пра новыя XCOM 2. Я не так даўно нарэшце прайшоў першы XCOM. Я скардзіўся на тое, што ў мяне з-за тэхнічных праблемаў я раней ўсё ніяк не мог яго адолець. І ў выніку я ўсё ж такі не на RN-модзе, а на звычайных проста захаваннях нарэшце яго прайшоў. І як вызначылася, на RN-модзе я не прайшоў XCOM першы, літаральна у мяне адзін раз зламалася гульня на апошняй місіі. Я не ведаў, што гэта апошняя місія, і я не скончыў гульню на апошняй нахрен місіі ў RN-модзе. Вось такая вось халера. Таму што яна зламалася просто, ну, тэхнічна, там з-за тэхнічнага бага. Яна просто захрасла, і нельга было рухацца ніяк. Камера захрасла. А чаму рэйд, так? То бок літаральна ў мяне было да праходжання поўнасцю гульні на RN-модзе было зусім, можа быць, паўгадзінкі. Я не ўпэўнены, што я апошнюю бойку бы вытрымаў з першага разу бы на RN-модзе, таму што я не гатовы быў. Вось, але... Да. Распавядзі пра смока. What's with the kobolds and the dragon? They worship the dragon. That's all. Bring it offerings every year, nothing wrong with that. They never bothered me. Nor the villagers. Until now. Ellie was right. Something's wrong here. Добра. Праблема, у прынцыпе, у гэтых самых, у сікласах, якія культысты.
Я першы XCOM не прайшоў, апошні босс чыцюн паскудны. Я літаральна, ну, я нават на захаваннях, на, не ведаю, складанасць увогуле выстаўляецца, там не выстаўляецца. Я, ну, на стандартнай хутчэй за ўсё нейкай. Дык вось, я нават з захаваннямі я прайшоў толькі з другога разу. А я пры гэтым, ну, гуляў у XCOM, я спрабаваў прайсці першы XCOM на Iron модзе з самага пачатку. То бок, калі ён яшчэ толькі там выйшаў, і ў мяне былі спробы яго прайсці, кожны раз я ўтыкаўся тэхнічныя праблемы. Некаторыя багі былі проста кабзда. Ну, то бок у цябе ўзровень загружаецца, і камера павісае, і ўсё. Інтэрфейс не з'яўляецца, хадзіць нельга, ты як бы захрас у момант загрузкі ўзроўня, і ўсё. Твоё захаванне адзінае, якраз такі ў момант, калі ўзровень загрузіўся. То бок твоё захаванне ў момант, калі зламалася камера. І ўсё, і ты не можаш нічога рабіць. Канец. Ты не праходзіш гульню, таму што ўсё, ты проста нічога не можаш рабіць. Канец. Яна для цябе скончылася. Правал кампаніі пачынай па новай. Кампанія і так не вельмі добрая для цябе, а тут яшчэ такое. Так, гэта ты патрывожыў ад смока гэтага. The kobolds think you're somehow responsible for breaking the dragon's eggs. I don't have a death wish. The tremors broke the eggs, not me. Do you know what causes the tremors? I might. That's why I came down here to check. І што ж іх вызывае? Not as long as I'm a prisoner. Добра, ён не жадае. Навошта ты... Блин, карацей, трэморы выклікаюцца чымсьці. Ён можа ведаць, чым выклікаюцца, але не прыйшоў сюды ўпэўніцца, і таму яго скапілі кобальды. Вось у гэтым праблема. Ведаю гэты баг, але ж хіба там не некалькі аўтаматычных захаванняў, ці ў гэтым модзе толькі адно працуе. У мяне было адно. Ну, то бок, яно, вось, Iron мод, і ўсё, ну, я ўпэўнены, што я не мог, як мінімум у той момант, альтэрнатыў не было. Я нават пайшоў у інтэрнэт шукаць чыты, каб выйсці з гэтага. І гэта было не адзін раз, а некалькі разоў. То бок у мяне 3 кампаніі праваліліся ад гэтага. Вось, адзін з багаў быў увогуле... Адзін баг быў непрамы, то бок ён не поўнасцю заблакаваў мне гульню, але гэта мне сапсавала праходжанне такім чынам, што я прайграў. Я яшчэ гуляў там, ну, на складаным узроўні. Вось. У чым сутнасць бага? Там кожны раз, калі ствараецца, як бы хаваюцца атрад, варожы. Ён насамрэч, я даведаўся гэта за гэтага бага, ён хаваецца ў адной клетцы. Вось, то бок увесь атрад у 3 істоты, ён будзе ў адной клетцы. Як я даведаўся? Кожны раз, калі я прарываўся наперад на наступны пакой, я закідваў, там ёсць радары ў снайпераў. То бок спецыяльна я аглядаў пакой, што будзе ў пакоі перад тым, як яго ўварвацца. Каб выжыць. Ну, мне патрэбна, як мага, на высокай складанасці ў Iron модзе ты жадаеш, каб у цябе ўсе максімальна як бы доўга працягвалі, і ты жадаеш неяк знізіць сабе пашкоды. І каб іх знізіць, гэта самае дрэннае, што ты можаш зрабіць, гэта ўварвацца ў пакой, у якім цябе ў спіну пачнуць страляць. Так? Таму закідваецца, ну, гэты сам маячок, аглядаецца пакой, і прымаецца рашэнне, як вы яго штурмуеце, так? Як у мяне было? Я закідваю 2 маячка, каб агледзець 2павярховы пакой у касмічным караблі, ну там іншапланетян гэтых. І ў адным месцы ёсць адна кропка, адна клетка, якая цёмная. Я лічу, што пакой пусты. Ну не можа там быць, ну ніколі такога не было. Там не павінны быць ворагі. Дык вось, справа якая? Там быў не адзін атрад, а 2 атрады ў гэтай клетцы. І ў выніку я прарваўся там, дзе павінны былі быць самыя слабыя, варвацца ў гэты пакой і зайсці проста ў яго, проста зайсці ў яго. Яны забеглі літаральна на гэтых ворагаў і былі адпінаны ў першы же раунд. Там іх 10 было, ну амаль 10, там 2 атрады, прыкладна 6 істот, нешта такое. Вось, і гэтыя 6 істот з'явіліся з адной клетцы і вынеслі мне палову атрада. Проста ў адзін ход. Вось такі абсурд, і атрымліваецца, што у адной, мала таго, што ў адной клетцы знаходзяцца 3, як бы, адзін атрад, дык яшчэ і 2 атрады там знаходзілася ў гэтай клетцы. Вось такая вось херня. Я гэта даведаўся выключна ў той момант. Ну, што яно так працуе, гэта проста для мяне кабзда стала, мяне проста вынесла. Ксенофорію ім пашкодзіў, ну, блін, разлаваная. Кабзда, вось тады было вельмі шкада, праходжанне было добрае і на высокай складанасці на Iron модзе, і без багаў, і вось тое праходжанне, ну скажем так, потым я проста згубіў усе ты самыя, ну, фракцыі, ніхто да мяне, ну, таму што ты ваюеш там, можаш прайграць проста вайну гэтую, і я прайграў вайну тупа за гэтага моманту. You are holding out on us. Чаму ты не ўсё нам расказваеш? Set me free first.
Then we'll talk. Fair enough. Ну, справедливо. Добре. Визволіть. Як би його так визволіть? Можемо домовитися з ними. Давайте попробуем домовиться. Просто літерально. We wish to parley. Parsley? Don't know about parsley, but we can Так, talk. можна уповнити, поспробувати. Три варіанти у нас. Що цікаво, мені подобається, що кожна репліка яна належить нейкому персонажу, але знову ж, як воно буде працювати у Няўжо ми не ствараємо ніводнага персонажу? Ну, увогуле, ні знешні вигляд, ні його расу, нічого такого. Як гэта ўсё працуе. Праца прыйшла па цябе. Трымайся, Рыгана, трымайся. У нас три варыянты. Падлумачыць ім, што гэта не дрэнны сіклас, а другі варыянт гэта вызваліць, па тыпу вызваліць яго, альбо вы памрэце, то бок бойка. І сказаць, што гэты сіклас можа быць карысным. Чамусьці у нас больш верагоднасць, што мы упэўнім іх у тым, што не дрэнны сіклас. Ну давайте паспрабуем. This one isn't one of the bad sickness. Не атрымалася. Likely story. You think I'm stupid? Добра. Скажем, што ён можа быць карысным. If you don't release him, her dark majesty will never return. О, цікавы падыход. What they're saying? He's the only one who can stop the shakes. Otherwise, it's going to get worse, and your obsidian majesty won't ever come back for sure. О, гэта добры падыход. Okay, let the stone face go. These peeps gotta stop the shakes. Stop the nasty stoneheads. Добра, мы упэўнілі іх у тым, што калі яны не... Давайте-ка. Я не могу спыніць гэта. Convince these creatures to let me go. Don't mention it. Now we'd appreciate it if you could tell us what's going on here. Добра. У чым мы упэўнілі кобальдаў? Кобальды пакланяюцца чорнаму цымоку, так? І жадалі бы, каб іх гаспадыня, абсідіянавая гаспадыня вярнулася, так? Але яна ўляцела таму, што тут бясконцыя землятрусы і можа ніколі не вярнуцца. Дык вось, у чым атрымалася ў паці упэўніць кобальдаў, што дзякуючы гэтаму сікласу можна спыніць гэтыя землятрусы і тады можа гаспадыня вярнуцца. Вось такая халера. Вельмі добры падыход. Хто робіць гэтыя землятрусы? Выклікае іх. Do you know what's behind the tremors? An unstable aether nexus. A nexus? That's a magic power source, isn't it? That's what I would tell a child, but yes, that's it, more or less. That's fine. We're children, more or less. There's a nexus here. It's supposed to be hidden in an iridu, and I'm its protector. A what? Iridu is a sickless word for, well, you may call it a temple, but it's not dedicated to a deity. Can you stabilize it? It would probably help with everything. The dragon, the kobolds. The fisherfolk falling to their death. Help me find my bag and come with me. I know how to fix the nexus. Добра. Карацей, гэты сіклас... Цікава, колькі яму гадоў? Гэты сіклас насамрэч з'яўляецца ахоўнікам нейкага, храму, скажем так. Толькі ён, як ён патлумачыў, гэта не храм. Ён як бы не зусім храм, гэта для іх народа, месца пакланення не багам, а проста як бы святое месца. Дык вось. Атрымліваецца, ён яго ахоўнік, і там знаходзіцца нейкі нексус, які магічны, нейкі крыніца энергіі магічнай. І вось ён павінны за ім даглядаць, але нешта пайшло не так, і ён зараз нестабільны. Ён можа адрамантаваць, скажем так, супакоіць нексус, але ён пытае, каб мы яшчэ яму рэчы прынеслі, і мы разам пойдзем туды. Што наконт дрэнных сікласаў? What do you know about those bad Sicklass? The Kivuli, they gave themselves to their dark prophet, Shadwin. That name rings a bell. She is a powerful witch. Some of my people believe she's a goddess sent to restore the Sickless Empire's ancient glory. Typical. Actually, Shadwin was the name of the first fallen, but she was destroyed by the cataclysm. She's a mythological figure. This Shadwin enslaves our people, takes their soul and makes them corrupted. Powerful, but doomed. She craves the power of all Nexus,
If the Kivuli are here, meddling with mine, she can't be far away. Окей, я так разумею, зараз гаворка пра злачынцаў, увогуле злачынцаў усёй гісторыі. Ёсць нейкая багіня Шадвен, якая уплывае на вось гэтых дрэнных ківгулі, і таксама гэта яна апісваецца, ну, неяк з падзеямі яшчэ сусвета звязана, яна лічыцца багіняй. Вось. Добра. А які экасістэмны сэнс у гэтых гобла-яшчарах? Гэта кшталту гобліны гэтага сусвету. Гобліны ёсць, ну, у Д&D ёсць і гобліны, і кобальды. У прынцыпе, яны прыкладна такога ж узроўню, скажам так. Гобліны звычайна, ну, скажам так, я не памятаю, хто іх стварыў, яны яшчуркі, яны лічаць сябе драконамі, нашадкамі цмокаў, але насамрэч ніякага там спалучэння няма. Гістарычна ў розных сусветах свае сувязі, то бок, ну, у кожным сусвеце, канкрэтна ў гэтым я не скажу. Таму глобальна яны, скажам так, канкрэтна сама раса не прывязана па правілах ДНД ні да чаго, але ў іх, скажам так, для іх даданы спецыяльныя такія асаблівасці, каб патлумачыць, што за яны. Звычайна яны пакланяюцца цмокам. Вось, яны звычайна лічаць сябе нейкімі нашадкамі альбо нешта такое. Пры гэтым цмокі іх так не ўспрымаюць. У выніку мы атрымліваем фан-клуб цмокаў, які проста носіцца за імі. Вось, і пакланяецца ім. Вось прыкладна і ўсё. Кобальды не самыя разумныя, але яны дастаткова разумныя, яны разумней за гоблінаў. То бок, калі гобліны гэта, ну, такая па тыпу сіла проста, мая біць, твая пакланяцца, вось, то кобальды больш разумненькія і хітрыя. І атрымліваецца пры вялікай колькасці яны нават, ну, іх ёсць свае вынаходніцтва, свае невялічкія простыя тэхналогіі, там яны могуць сабе зрабіць нейкую, напрыклад, яны могуць прыдумаць сабе пастку, ну, яны карыстаюцца актыўна пасткамі, напрыклад, яны могуць зрабіць сабе, там, не ведаю, прыклад такога гэта пастка з пчоламі, напрыклад, граната з пчоламі, напрыклад, яны могуць такое зрабіць. Каб, ну, просто уяўляць іх узровень тэхналогій, то бок яны як племянны, але ў той жа момант яны хітрыя, ну, такую сяракую херню прыдумваюць. Узяць сабе у драўляную нейкую скрыню, панапіхаць пчол і кідаюць яе ў ворагаў, яна разламваецца, і адтуль вылятаюць пчолы, напрыклад. Ну, такое вось. Вельмі спецыфічнае. Граната з пчоламі, вулей, ну, амаль, толькі сэнс у тым, каб гэтая граната, ну, пчолы там былі і жылі. Вось, ну, я прыкладна апісваю іх проста тэхналогіі і іх узровень такога прадрукаватасці трошкі. Яны звычайна жывуць пад зямлёю, ну, у пячорах нейкіх, і карыстаюцца, ну, можа, нешта там калупацца, выкапваць, ну, такія вось мелкія пранырлівыя, карацей, прадрукаватыя вясёлыя хлопчыкі. To sum it up, we need to find this nexus and with your help, stabilize it. A sound plan. Wait a second. What if we can't? What if it's too dangerous? The Nexus will eventually explode and destroy this place, Torwen, and all your friends over there. Right. Come on. Don't tell me you're afraid, sister. Me? No. The dragon has left after all. What could possibly go wrong? Enough chatting, kids. Let's go find this nexus. When I said we were children, it was a joke. Добра. Ідзем. Ён до нас далучыўся, пры гэтым ён як бы нам не зусім наш персонаж, я так разумею. Параметраў у яго няма, ён просто далучыўся да паці. Добра. Я так разумею, ну тут мы нічога і не зробім, правильно? Трэба выбірацца. Альбо... Ну так, я сюды ў пячору гэтую забраўся да кобальдаў, а там больш нічога і не было. Тут прамой праход усё. Давайте далей тады бежим. А будем далей кобальдаў. What is Pinky Face doing here? Nasha let they walks. We'll have to wait for the low tide if we want Ага. to go deeper into the Каб прайсці далей, нам патрэбна Yes. адпачыць, таму што Let's rest here until вада the tide перашкаджае. goes out. What about Вось the нам і fisher туторыял folk? наконт таго, каб Can we адпачыць. afford to wait that long? That's right. Maybe we should Яшчэ search for them ключ. before taking a rest. That is the Stony Faces stuff. You take it. It all stinky poop. Так, рэчы. Блін, смецця, чаму ў мяне перагруз бясконцы? Ён жа такі моцны, а? Хлопча.
Так, скрута, благословлення, давайте яго Джараласу дадзім. Інжанчыкі дадзім Дейзі. Карліны, розная штука. Вось гэта, блин, давайте Джаралас яшчэ, няхай носіць. Выбуховая пярліна, давайте Дейзі. Ёсць. Раздалі. Ніхто не з перагрузам зараз ад моих дзеянняў, не? Не, выглядае нормально. Яны яшчэ прапануюць мне агледзецца. Ну, можа, нешта знойдзем зараз. Ай, блин. Не магу утрымацца, сабраць усё. Я ж потым спаць нормально не буду. Так. Нейры. Няхай пойдзе. Можна праплыць? Ага, это вось тут мне можна агледзецца, так? Добра, давайте агледзім гэту тэрыторыю. І ўсё. Так, добра, тут у нас далей праходу няма. Я ж нічога не праблытаў, правильно? Не, нічога няма. І тут далей таксама... А, не можна прайсці. А куды гэта ўсё вядзе? Ага, вось туды пад ваду. Hey, look. Up there. The fishing platforms. That looks like a pretty bad fall. If anyone survived, they should be over this way. Добра, але я так разумею, мне туды і патрэбна, ці не? Ну добра, давайте пойдем на адпачынак, як нам туторыял рэкамендую. Честно кажучы, гучыць як Hard Recolor гоблінаў, які парасава па-лускавых. Гобліны ў звычайных фэнтэзі таксама ж служаць злачынцам. Даецца нават гуляў нешта, дзе гобліны служаць дракону з назвай Дракенсанг. Дык не, без праблемаў. Ну, яны проста ў ДНД існавалі паралельна ўжо даўно. Вось, і калі, ну, па ДНД, там, па Forgotten Realms, звычайна гобліны трошки больш тупаватыя, я зараз каб вам не нахлусіць. Зараз бягучую версію возьму, адчыню, пагляджу, наколькі, хто разумней за каго. Інтэлект. Бестыарый. Гоблін. Бярэм стандартнага гобліна. Такога, сярэднастатыстычнага. Так. Гоблін. Інтэлект яго 10, то бок гэта стандартны інтэлект, нічога надзвычайнага, і ў іх ва ўсіх 10. Ну не, то бок не тупаватая. А кобальд? Звычайны кобальд... Кобальды больш тупаватыя. Наадварот, і больш слабыя. Добра. Але звычайна пра вынаходніцтва кажуць пра кобальдаў. Цікава. Ну, просто я па выглядзе гляджу, кобальды больш пранырлівыя, гобліны больш моцныя. Інтэлект, дарэчы, у кобальдаў наадварот ніжэй, так што... Так-то яны, гэта, ну, калі рэколар, не рэколар, то як мінімум сюжэтна можна прывязваць што заўгодна да чаго заўгодна, гэта ўсё вельмі ўмысная такая халера. Можна, блин, ордэн гоблінаў паладынаў зрабіць, нічто не перашкаджае. А навошта іх дадалі? Бо фэнтэзі звычайна спрабуе раздзяліць кожную расу вельмі моцна. Я не скажу, я не гуляў ну, блин, я... Дзіўна, але ў 70-е я не гуляў ДНД, так? Я таму не магу вельмі сказаць дакладна, і настолькі глыбока не цікавіўся. Ось. Не ведаю. Ну, па тыпу, той жа Warcraft, напрыклад, гоблінаў, ну, і мае гоблінаў, але яны там такія вынаходнікі, і ёсць кобальды, напрыклад. Я бяру проста, як прыклад, WoW, напрыклад. У Forgotten Realms кобальды звычайна да смокаў, гобліны звычайна да племянных усялякіх прыколаў. Ну, па тыпу, ты калі спрабуеш зрабіць слабых ворагаў племянных нейкіх разбойнікаў на дарогу, калі... Логіка такая, карацей. Звычайна на дарогу на цябе нападзе гоблін, а пачоры на цябе нападзе кобальд. То бок, ну вось, прыкладна такі расклад.
Звичайно. Знову ж, гобліни так само живуть у печорах. Так. Ага, ваши дзеянні могут иметь наступствы. Ну добре, давайте тады нам прапануюць, што мы можем пайсці за жыхарамі, і мы можем не паспець з-за таго, што мы занадта доўга будзем калупацца. Тады давайте хутчэй шукаць гэтых рыбакоў. Наконт моцна раздзяліць, я думаю, што задумка была нейкая. Ну, я просто не шукаў, не магу на гэта адказаць пытанне. Для мяне яны блізкі да реколеру, але ўсё ж такі розныя. Я бы выкарыстоўваў кобальдаў для, калі я жадаю пранырлівых мелкіх пакаснікаў. Гобліны больш мудакі. Вось такой прыкладны у мяне расклад. Ну, гэта маё раздзяленне. Over there. A little caution here, please. Опа, вылезли крабики. У Варкрафте кобальды больш да дворфа, а гобліны да гномаў падобны. Ну, наконт Варкрафта, увогуле, по моему меркаванню, гобліны і дворфы, ну, калі ўжо так казаць, то дворфы і гобліны, гэта... О, боже, я зараз... Гобліны і гномы, гэта, на мой погляд, літаральна амаль адна і тая ж раса. Ну, на контрколора, рэскіна просто. Вось, ну, калі казаць пра рэскіны, то, по-моему, гэта літаральна рэскіна адно і тое ж. Адна халера. Мелкія навукоўцы пранырлівыя, толькі гобліны па тыпу больш... Ой, гобліны. Гномы больш светлыя, гобліны такія больш пра смецце з гаўна і палак. Пры гэтым і гномы таксама робяць нешта з гаўна і палак. Ну, карацей, такія. Вельмі, на мой погляд, не вельмі адрозніваючыся расы. Keep 'em coming. Так, добра. Дейзі заваліла аднаго. На вялікага краба мы магію будзем карыстаць. Рыбакі. А ё-моё. А як мы іх так не заўважылі? Абараніць саюзніка, давайте-ка. Рэакцыю. Шчыт. Не, давайте не будем выкарыстоўваць. Are you okay? Шкада, просто слотоў магіі. Яны далёка не бясконцыя. Рыбакі самі рады могуць даць супраць хаця бы аднаго-двух крабаў. Так. Ты давай, калі ласка, гэтага здаравеннага краба спыні, бо, блин, нам патрэбна нешта рабіць. Смайт яшчэ наверх. Цудоўна. Мы амаль, ну, большую частку здароўя мы страцілі. Далей у нас Divine Favor. Не, не будем, у нас не так шмат слотов засталося. Магія. Ты, что ты можешь увогуле? Что ты у нас? По чым ты у нас? Ты у нас... А, ты лячыць можешь. А давай-ка полячы. Раз такая справа, Джералоса наша. Вот 4 здоровья ему дадим. Кинжальчик есть. Але мы скористаемся не кинжалом, а, наприклад, вот это. Оп. Запаволили его. Ты, може бути, побегчы далей? Тут дастаткова людзей ужо. Няхай яна пабяжыць, дапаможа гэтым рыбакам. І далёка яшчэ бегчы. Можа яна здалёку. Гайден болт. Вось гэты. Оп. Забілі гэтага хлопца. Ну і далей яна не прабяжыць ужо, таму што дзеянне выкарысталі. Так, ты у нас с крабами, там плюс-минус неблага справа. Гигантская краба амаль атрымалася забіць. Давайте... Блин, тут еще яшчэ не, тут даволі шмат крабаў гэтых. Давайте Скорчен Рэй, зноў яшчэ заклёны выкарыстаем, дзе тут заклёны. Раз, два, три. Блин, у гэтага один здоровый застаўся. Амаль. Так, это мы не будем. Трэба было метамагію выкарыстаць. Хуткі заклён, што мы можем хутенька зрабіць? Ray of Frost, давайте усім дар'ем.
Мимо. Там крабіка не бачно. Што ён робіць? Не трапіў. Добра. Яны яшчэ жывыя там, гэтыя рыбакі. Але іх пакраху забіваюць. Так, Рога, калі ласка, дабей гэтага краба. І... ну, давайте с ним так само. Ёсць яшчэ краб зверху, але халера з ім. Так, бяжым сюды і бонусным дзеяннем гэтага хлопца. Не шмат пашкоджанняў атрымалася, але хоць штосьці. Так, это не трапіў сам, ну і нормально. В прынцыпе, мы зараз тут перамагаем і... Што, пачакайце-ка, ён... А, ён па кнуту паспрабаваў атакаваць, он выкінуў 15, і не гледзячы на тое, што агульна ў яго атрымалася 20-ка, ён усё роўно па кнуту не трапіў. Вось настолькі кнут у нас круты. Вы дадзіце рады, альбо мне за кнута пабегчы туды, дапамагаць гэтаму? В прынцыпе, іх там трое супраць 2 крабаў, можа яны самі дадуць рады. Блин, давайте. Ну, ты можешь нечто атаковать, некий заклён там. Благословление, бонусное дзеянне. Зноў жа паляпшэнні розныя. Не будем. Когда? Ты. Заклён Ray просто. Есть. Заморозили. Бонусным дзеяннем. Паскарэнне, лячэнне. Лячэнне давайте кинем. Усё гэтага хлопца. Блин, на портрет на жаль нельга натиснуть. А, ён далёка. Давайте попробуем подойти. Может быть отсюль. Лячэнне. Вось тебе. Оп, подлячили. Добра, у рыбакоў усё выправляецца па краху сітуацыя. Бяжы далей, дапамагай ім. І сакрэтуем яго. Не трапили. Ладно. Крабик, ты куда побег? Добро. Добили краба. Это рыбаки, яны вельмі спрабуюць забіць гэтых крабаў, але не атрымліваецца. Рыбаки просто... Крабы найгоршыя ворагі рыбакоў. Так, пачакайце-ка, ах, я прапусціў момант, калі Дейзі амаль мёртвая ўжо. Ну ладно. Блин, а у яе ёсць нешта зелененькае? А, так, дарэчы. Прадметы. Ліхтарык. Ліхтарыка няма. Ну і ладно, нам ліхтарык не вельмі патрэбны. Я адбягу сюды. Вось. За яе, няхай лячэнне будзе, калі атрымаецца. Крабик, калі ласка, не добивай Дейзі. Не трапіў. Мне здаецца, у ММО Варкрафта гэта геймплейна абаснавана. Трэба было ж абедзвюх фракцый дадаць расу вынаходнікаў. А ў ДНД, улічваючы арыентаванасць балансам, дзіўна, што кобальды не з'яўляюцца пад расай гоблінаў. У абедзве расы. А, не, глядзі, як бы не ўсім падабаецца адно і тое ж. У іх просто іншы выгляд і цудоўна. Яны, як статблок, могуць быць адно і тое ж. Нават тэматыка можа быць прыдумана падобная, але ў ДНД насамрэч шмат чаго падобна адно на адно. У правілах ДНД той жа воўк ад нейкай пантэры, ну ладно, не пантэры, нешта падобнага, ад дзіка таго ж адрозніваецца амаль ніяк. Ну, разумееш, так? Ну, геймплейна, калі казаць. Наадварот, больш розных варыянтаў, розных рэскінаў, і ты можаш сабе нейкую фантазію зрабіць, якая табе больш падабаецца, без таго, каб прыдумваць нешта па новай. Ось, таму такога не, ну, па-моему, наадварот правіла хапае. Так, кнут. Ну, давайте кнут няхай бяжыць. Поўнасцю на ўсё, што ў яго ёсць, на ўсе дзеянні, прыбяжыць сюды. Конец ходу. Ты полячить не можешь, правильно же? Я ж не блытаю. А, не, можешь? Давай Дейзи.
Блін, тобі потрібно бігти для этого, Валера. Ну ладно. Полечили Дейзі. Відбіжимо сюди. І ми нарешті прибігли допомагати гэтым хлопцам. Оп. Нават з критом, не халери собі. Круто як. Викинули так собі, але нормально. З критом яшчэ больш пашкоджана. Вітаю, яська господа. Выбач, не дачытаў паведамлення. Падрасы гоблін, бо абедзве расы аб дробных шкодніках-міньёнах. Мне насамрэч цікава, навошта кобальдаў дадалі ў 70-е, бо можа сапраўды гэта была як ну, дыплом, толькі каб падлучыць кнігу правілаў. Кніга 70-х была, ну, скажем так, Гаррі Гайгакс, стваральнік ДНД, ён рабіў ДНД супер падрабязнай. Ён пісаў, то бок, ну, і падыход да стварэння кампаній быў тады вельмі падрабязнай, і сімуляцыя была вельмі падрабязная. Зараз усё расплываецца ў дэталях, так? І зараз, ну, як прыдумаеш, так? То бок разлічана на нашу фантазію. Але раней, Кобальд мае амаль такі штат-блок, але ён трошкі іншы, вось трошачкі іншы. У іх тэматыка дракон надсмокаў, трэба кожную дэталь у яго распісаць. Якія прадметы яны носяць, чым яны карыстаюцца, дзе жывуць. Вось гэта ўсё трэба было, блін, кожную мелкую дэталь распісаць, і яны, ну, гэта было вельмі актыўна. Напрыклад, пры стварэнні кампаніі, ну, калі чытаць старыя кнігі па кампаніі, у цябе мапа горада, і у цябе літаральна распісана, у якім куфары, колькі чаго ляжыць, хто дзе ходзіць і што ён робіць. Вельмі падрабязна, гіганцкія проста колькасць тэксту і дэталяў. Зараз у бягучых, ну, я просто канкрэтна кампаніямі цікавіўся, я думаю, што гэта на геймплей таксама ўплывала. Карацей, першыя часткі былі больш задроцкімі і на кожную дэталь. Ведаеш, каб датошныя дэталі нейкія прапісваліся. Зараз у бягучай кампаніі у цябе на ключавога сюжэтнага персанажа будзе напісана 2 радкі. Ён любіць там вельмі такі, ну, нават апісанне яго могуць не даць. Ну, просто па тыпу чалавек, якім раса такая-то, яму падабаецца там, ён жадае там захапіць уладу. Не ведаю, усё. Канец. Далей усе дэталі, як ён размаўляе іншае, прыдумвай сам. Гэта твоя праблема. От саюзнікаў, і яны там у 4 па-крыху гэтых крабікаў заваліць. Так? Не памрэце же? Я спадзяюся. Так, Дейзі, ты ўжо палечаная, але нізкаватая па здароўю. Давайте прабяжым. Няхай тут спыніцца. Я ожидаю просто, каб яна на давароту бойцы не удзельнічала. Бо здароўя няшмат. Так. Это яшчэ адзін сюжэтны персонаж, таму трэба асцярожней. Джаборі. О! Блин, я неужо не добягу? Ладно, давайте... Так, не добягу трошки. Заклёны ёсць хоць якія? Гераізм, благословлення... Ладно. Просто тут застануся. Ты. Ададзі сюды. Заклён ёсць? Скорчен Рэй, напрыклад. Так? Давайте его. Оп. Мінус краб. Выратавалі гэтых рыбакоў. Добра, што не спыніліся на пачынак. Thank you so much, friends. Don't mention it. Ці гэтая брош належыць табе? We found this up there. Does it belong to one of you? Oh, thank Aaron. It's mine, a very precious heirloom. На Hollow Knight відправляється 1000. Дякую велике. Jabori, you're here. It's good to see you. May the land hold you in its embrace. We're lucky you came to the rescue. We've been repelling crabs for hours, but we were almost exhausted. They would have eaten us. Well, you should go back home. Through those caves. Beware of kobolds, though. We will. Thanks again. And see you up there. Drinks are on me. Добре. Рибаки врятовані. Ми можемо вернутися назад і зараз... ну нам у будь-якому випадку потрібно дочекатися моменту, коли сійде вода. Тому у нас є можливість зараз відпочити нарешті. І вернути своє здоров'я назад. Давайте я просто натисну туди, де лагер там іде. Ось он. Нехай добігуть.
виграць. Таму што нам заклёнаў не хапае, ячэек. Вось калі бы змагаліся з кобальдамі, то хутчэй за ўсё пустыя бы сюды прыйшлі, і зараз нават крабы былі бы ўжо праблемай. Так, добра, доўгі адпачынак. Ёсць. Узроўні падвышаць не патрэбна, замяніць магічныя прадметы не патрэбна. Выкарысталі 4 рацыёны і поўнасцю адпачлі. І здароўе, і дзеянні, і іншае. They sleep in Nasher camp. Добра. І тады ўжо пайшлі. Хваля павінна была адысці. Што цікава, рэальны час прасунуўся. Бачна, што вада сышла. Час прасунуўся ўжо вечар. А чаму вы ўсё яшчэ тут стаіце? Чаму вы наверх не злезлі? Can you imagine what the crabs will do? A crunching sound comes to mind. Не пытаецца бак. Яны павінны былі знікнуць. Што у нас тут ё? Зноў рэчы, якія я баюся карыстаць. Так, трэба, давайте хаця бы зеллі гэтае лячэння раздадзім розным персонажам, а то у нас неяк. Так, вось у яго ёсць. У яе ёсць крутак, а ёсць у яе зеллі, напрыклад. Не? Няма. Так. Сама. Не тое, каб шмат. У нас што, толькі 2 зелля? У яе ёсць ліхтарык. А чаму я магу яго запаліць? Дайце-ка паглядзім. Выкарыстаць дэвайс. Ліхтарык. Няма карыстання. Таму што хутчэй за ўсё няма паліва для яго, таму я ліхтаром не магу карыстацца. Кобальды гэта ж як хатнікі, але пячорныя, якія ствараюць ліпавае золата. Стваральнікі ДНД зрабілі вялізны скок са сваімі кобальдамі. Я не ведаў. Окей. У мяне прапанова па галасаванні дадаць пункт за 50, 70, 100 тысяч дайсаў, які можна адразу вызначыць гульню на пятніцу. Не. Таму што не. Якби ёсць тлумачэнне, я просто, скажем так, я думаю, што ты жартуеш, і таму не думаю, што мне патрэбна тлумачыць. Калі ты, ну, ты яшчэ сманек пакінуў, таму я думаю, што ты дакладна жартуеш. Таму тлумачэнне не вельмі, думаю, патрэбна. А пачакайце-ка, то бок вада сышла, але не тут мне патрэбна ісці. Я думаю, мне сюды патрэбна будзе спусціцца. Добра, шукаем іншае месца. А дзе я павінен тады прайсці? Так, гэта лагер кобальдаў. Можа тут дзесьці праскочыць там уніз, не? Куды я павінен ісці? Увогуле ў іншы напрамку. Як вы зараз адзначае, вось. Сюды. Ага, зразумеў, па сістэме пячор далей. Зразумеў. Не будзе сэнсу кідаць у якісьці іншы дзень, акрамя чацвярга. Дык, ну, яно як бы зараз ёсць у галасаванні, а момант, калі можна закінуць у апошні момант, каб ніхто не перабіў, так? Але 50 тысяч, тады атрымліваецца такая сітуацыя, што уся сістэма не будзе, скажем так, скаліравацца. Тут якая штука зараз. Чым больш гледачоў, тым больш дайсаў як бы ёсць тэхнічна агулам ва ўсіх гледачоў, так? І тым больш даражэй будзе кожны, ну, станавіцца гульні і галасаванне за іх. Яно будзе станавіцца даражэй. Гэта, ну, як бы бясконцы працэс, так, як бы ад яго не пазбавіцца. Адзінае, што я магу зрабіць, ну, як бы, каб збалансаваць гэта ўсё, гэта альбо павялічыць колькасць стрымоў, альбо зрабіць так, каб у вас было менш балаў. Ну, вось две тэарэтычныя рэчы, якімі я магу карыстацца. Усё астатняе будзе ламаць ідэю таго, што, ну, як бы, што яно напрамую залежыць ад таго, колькі вы мяне глядзіце. Яно будзе з гэтым трошкі як бы сутыкацца, гэтыя дзве ідэі. Чакайце-ка, я там адніз кудысьці пралажу. Не, зразумеў, гэта пячора з кобальдамі, у якой яны сядзелі. Тут вада сышла.
А может тут нечто новое заявилось? Давайте пробежимся еще эту крышечку. Мне подается тут можно обшукать нечто. Вось, павялічыць колькасць стрымоў як бы пятнічных. Я ўжо раблю гэта з ратацыяй вось гэтай, што ў прынцыпе працуе так як хочацца збольшага. Я думаў яшчэ будуць час ад часу трапляць гульні, на якіх менш нагаласавала, але просто не пашчасціла ім, ну скажем так, мелкім гульням. Вось, ну не мелкім, а ў сэнсе тым, на якіх мала нагаласавалі. Вось, тады бы шансы ўраўняліся. Вау! Кантрып на святло аўтаматычна выкарыстаўся і ліхтарыка аўтаматычна выкарысталіся. А чаму выключылася? Можна ўключыць назад? То бок толькі ў асабліва цёмных месцах яно ўсё аўтаматам уключаецца. Гэта гульня ачмурэнна для тых, каму лянот націскаць шмат кнопак. Ну, па тыпу D&D мае вельмі шмат механік, які дазваляюць усё рознае рабіць, але ты павінен абавязкова актыўна сказаць, што ты гэта робіш, ну, нават за сталом, калі гуляеце. Вельмі актыўна патрэбна гульцам гэта рабіць, таму што Dungeon Master, ну, лясніца, калі будзе ўсё за вас думаць. Вось, ён будзе даўжэй думаць, чым вы будзеце гуляць. Шануйце сваіх Dungeon Masterаў. І атрымліваецца, тут гульня гэта робіць аўтаматычна. То бок, у вас цёмна, вы не бачыце персонажаў, якім патрэбна святло, яны ўключаюць святло. Яно з'яўляецца. Так, ну і можа, калі перайсці ў рэжым, ось, калі схавацца, то яно аўтаматычна выключаецца. Усё лагічна. Гэта дазволіць якраз зменшыць колькасць дайсаў на руках, калі рабіць гэта за 100 000. Але потым прыйдзецца гэта перасоўваць наверх. Ну, па тыпу кожны раз перасоўваць гэту планку вышэй і створыць неабходнасць, калі ты жадаеш, каб твоя гульня 100% перамагла, нават калі гэта будзе, ну, па тыпу спаборніцтва пад канец, то бок, напрыклад, хтосьці амаль дасягнуў, ну, гульня дасягнула, напрыклад, 47 000 гульня дасягнула. Хтосьці ўкідывае 50 000, і ён мог бы перабіць гэтыя 50 000, але ён уже не пераб'е, таму што чалавек як бы кінуў вось гэту ўзнагароду, якая як бы гарантавана робіць пераможцу. Вось такая справа. Момант спаборніцтва вельмі важны ў гэтым. Хоць у панядзелак заняць пятніцу. Вось, і ў гэтай штукі няма, яна як бы занадта фіксаваная. Вось у яе праблема. Таму што час ад часу у кагосьці можа быць 100 000 пунктаў, але ідзе пэўнае спаборніцтва, скажем так, за пятнічны стрым. І гэта круто, я лічу. Так, тут, блин, пячоры разгалінююцца. Калі што, мы шукаем зараз на гэтай тэрыторыі нейкі пэўны Nexus. Nexus — гэта месца магічнай сілы, пра якое нам распавёў наш сябар Сіклас. Так, ён Сіклас. Вось. Ён павінны быць ахоўнікам гэтага месца, але з ім нешта здарылася. Ну, з Nexusам самім. І вось трэба яго знайсці, зразумець. Что мы там заўважылі? Ага. Ну, давайте пашлі туды, ну, тады абыдзем. Так, пакуль не могуць. Патрэбна адпусціць адсюль прыйсці. Так, блин. Ну уже, темно. Давайте от себя просто будем контролировать. Дальше я могу переключиться в режим. Зараз. Инвентарь. У нас еще предмету нечто знул до холеры. Заберите кто-нибудь. Дейзи, забери. Тяжко важить. Усё смецце гэта позабирай, Дейзи. Ты так само будешь это забери. Главное, каб Дейзи не перегрузить. Вось, і атрымліваецца, калі займаць слот адразу, то сэнс спаборніцтва ўзнікае. Тады застаецца толькі галасаванне па 50 000. То бок ты бярэш 50 000 узнагароду, і як бы ўсё галасаванне разваливаецца в некаторым сэнсе. Там і размова пра вялікія сумы кшталту 100 000. Ну, так. Ну, калі б я мог, можа быць, я магу рабіць дынамічную сумму. Ну, просто, зноў жа, чым менш я кантралюю гэта, тым лепей. Я задаволены тым, што яно працуе само па сабе. Я знайшоў старую дзвер Сікласаў. Перад пячора, якая выглядае быццам бы яна вядзе кудысьці глыбей. Вось яна.
Вось яна гэта самае, дзвер сікласаў. А чаму наш сіклас гэты, як ён? Як яго клічу там? Джаборі, чаму ён нічога не каментуе? Оп. Уваходзім у Nexus. Карацей, нават у пачатку самого прадумвання галасавання думка была пра тое, каб зрабіць штосьці так, каб яно працавала так, каб я рабіў як мага менш дзеянняў за гэтым. То бок аўтаматычнасць гэтага ўсяго гэта вельмі важны момант, ну, для мяне. Таму што без чым менш мне патрэбна энергіі губляць на тое, каб рыхтавацца да стрыма, тым больш стрымоў я магу правесці. І, скажем так, я не магу рабіць, ну, каб вы разумелі, учора паглядзеў, колькі ўсяго я настрыміў. Я настрыміў больш за 900 гадзін. Так? І гэта ўсё немагчыма без таго, каб спрашчаць мне жыццё. Ну, каб яно было цікава і вам, быў інтэрактыў, але ў той жа момант, каб я не мог праводзіць гэта нават у той момант, калі я стаміўся, напрыклад. Таму што, ну, асабісці раней, як было пасля працы, я стомлены і, ну, напрыклад, у мяне там праца была проста да халеры. Напрыклад, у папярэднім годзе у мяне некалькі месяцаў было столькі працы, што проста я вывух улетку. Опа. Отчиняй. What kind of place is this? What's your Nexus, так? An Iridu. My ancestors built it a long time ago. It's even older than the Manacalum ruin in the village. This room is called a Star Chamber. Опа. We're not alone. Вось гэты сіклу, якія праклятыя багіні. Are they Sickless? They are Shadwin's followers. Kivuli. Ну, карацей, я зараз думаю наконт таго, як джекпот такой штукі, але яна павінна быць дарагой. Ну, каб зда якой дарагой. Просто мне падаецца, ніхто тады яе браць не будзе, таму што кожны будзе спрабаваць карыстацца галасаваннем. Таму я думаю, што яна не вельмі карысная. Але тэарэтычна, калі я магу зрабіць нейкую аўтаматычную штуку, якая будзе падлічваць колькі пунктаў, скажем так, усяго у самай там высокай пазіцыі, вось, і яна будзе замяняць кошт узнагароды, то, ну, аўтаматычна, то тады, калі гэта так тэхнічна магчыма, то такое можна зрабіць такую кропку. Напрыклад, гэта ну, на 40% даражэй, чым самы высокі пункт у галасаванні. Ну, вось прыкладна такое. 40, я думаю, адсоткаў гэта вельмі моцны скок. І ён будзе бясконца расці кожны раз, калі будзе падвышацца лідар. І такім чынам гэтая штука можа быць, ты можаш забіць сабе слот. Але ёсць яшчэ праблема. Тады, атрымліваецца, мне патрэбна ўсё галасаванне перарабляць, усю тэхнічную частку. Таму што тады атрымліваецца таймер як бы прападае, людзі не прыходзяць у чацвер і не разумеюць, чаму могуць прагаласаваць, і гэта стварае шмат праблемаў, людзі не разумеюць, калі што можна, і правілы ускладняюцца гульні. Зараз яны даволі празрыстыя і зразумелыя. Мне патрэбна было падкрасціся, я нешта вось малайчына такія, але у ДНД вельмі моцная штука, гэта, ну, пачаць бойку з таго моманту, што у вас не пабачылі. Гэта вельмі моцная рэч. Нанесці атаку першым. Вось. Незаўважна. Гэта моцная рэч, а я ёй не карыстаюся. Малайчына я такі. О, пачакайце-ка, тут, блин, цэлы шторм магічны. Ё-моё, тут кабзда, што камяні носяцца. Прыгажосць такая, а? Партиклі мне ў твар ляцяць, вы глядзіце. Прыгажосць такая. Просто жесть. Добра. Колькі іх атрымліваецца? Я бачу 4, а не 3. Пры гэтым яны рознага тыпа. Брут і Хантер. Хантер, хутчэй за ўсё, будзе лёгкі, і бруты, так, больш здароўя мець. Так. Што я магу зрабіць? Могу зброю нейкую. Дальнабойная зброя, як варыянт, ідзе? Не ідзе. Няхай яна падбяжыць, але застанецца тут. Яна проста можа дабегчы да іх усіх. Але гэта небяспечна. Так.
ты ў нас можаш стаць у гэтай кропцы і адсюль проста заклёнамі сваімі карыстацца. Заклёны, Скорчен Рэй, адразу давайте вынесем гэтага Ківулі Хантера. 3 мы павінны яго забіць, калі з 3. Скорчен Рэй працуе наступным чынам. У вас ёсць 3 вогненных снарады, якія вы выстрэльваеце, выбіраеце, па якіх цэлях вы жадаеце. Больш моцныя версіі гэтага Скорчен Рэя, яны павялічваюць колькасць гэтых снарадаў, якія вы можете адправіць. Давайте ўсе 3 у яго адправім. І гэта павінна яго забіць адразу. Цудоўна. Мінус 1 вораг адразу. Ага, ёсць яшчэ адзін хантер, якога не заўважыў. Добра. Можна было скарыстацца, можа, метамагіяй, я дурны, блін, кожны раз пропускаю гэта. Ну ладно. Ён жа чарадзей, ён там можа яшчэ дадаткова змяняць свае заклёны. Ты у нас, калі ласка, проста бягі. Прываблівай увагу. На жаль, далей ты не прабяжыш, што у нас цяжкаваты грузны двор. Ау. Так. Ён яшчэ ляціць у яго, давайте шчыт падымем. Шчыт паднялі і не трапіла ў яго, добра. Вось, так, я удзячны за тое, што ты дапамагаеш накідваць ідэі. Накідванне ідэй, ну, такім чынам, я кажу, чаму не, але, ну, і адкідваю гэтай ідэі, але я насамрэч не думаю над ім. Ну, я потым яшчэ раз, я, калі магу адразу сказаць не, я магу падумаць, чаму б і не, так, ну, калі далей прадумваю гэтую думку. Вось, але я калі зразумеў, гэтай ідэі ёсць адзін мінус, гэта мне трэба галасаванне перарабляць. І, ну, самы моцны мінус для мяне зараз, як прыкінуў, гэта тое, што мне прыйдзецца галасаванне перарабіць. Гэта не вельмі прыемна. Плюс яшчэ для удзельнікаў незразумела, хто пераможца. Мне патрэбна візуальна засарыць сабе яшчэ стрым, чым-небудзь, што кажа, што о, гульня была абрана вось такая. Вось. Дарэчы, гэта насамрэч само па сабе было бы неблага дадаць лідара, ну, хто перамог. Можа быць. Але зноў жа мы галасаванне вызначаем у чацвер і адразу жа у нас на наступны дзень як мы гуляем. Таму не такая вялікая праблема можа быць. О, думаю, для аўторкавых стрымоў. Ну, думка ўжо далей пайшла. Для аўторкавых стрымоў, я думаю, можа быць вельмі карысным. Можна гэта зрабіць. Ну, вось такую рэч. О, дарэчы, яшчэ адзін Скорчен Рэй гэта хлопца ёсць. Ён трапляе? Ён бачыць яго? Так, ён бачыць яго. Давайте у яго тады. Ён захаваны, ну, схаваны трошкі, па яму складаней трапіць. Давайте тады... Не, усё роўна можна трапіць у яго нармальна. Ну ладно, давайте, 3. Туды яго. Ёсць. Я думаю, што можна будзе зрабіць, гэта можа быць вельмі карысна, 10 подпіс таго, што ў нас перамагло, ва што гуляем у аўторак. Ну, пасля пятнічнага стрыма мы, ну, пятнічны стрым мы час ад часу робім рулетку крутім. І можна вызначыць, што на аўторак перамогла, каб гэта было бачна, таму што гэта праходзіць некалькі дзён. Праходзіць пятніца, праходзіць, ну, выходныя не стрымлю звычайна. Панядзелак ёсць яшчэ і толькі потым аўторак. Я хоць і прагаворваю гэтую ўсё, але це можа быць карысная рэч. Так. Так, давайте наши 2 ваяры просто прыбягуць да іх і будуць іх увагу забіраць. Вось тут яны будуць стаяць. Яны там далёка не пабягуць без гэтага. Чацверы, давайте на сябе гэта накладзе, яшчэ падвесці броню. І наша рога. Вось наша рога зараз можа ўдзельнічаць. Давайте хуткае дзеянне. Яе рогаўская. Яна дэшніца за яго, і ў яе будзе ўсё яшчэ здольнасць атакаваць адзін раз. Оп. І сніка так, дадатковыя пашкоджанні. Цудоўна. Мадайсікаў кінулі. Так. Давайте, у яго яшчэ слоты ёсць. Другого ўзроўня. Скорчен Рэй і метамагія. Далёкі заклён, узмацнёная. І паскораная. Давайте узмацнёная. Раз, два і одно у гэтага. Ён яго не бачыць. Блин, ну ладно, давайте у аднаго тады. І не забіў. З узмацнёным-то заклёном.
Халера. Ну ладно. Я ж выключна патрындзець, а не тое, што стрым не робіць, як я кажу. Не, дык я так само разумею. Ну, як бы ты у лёгкай форме... Ты вельмі мякка накідваеш гэтыя ідэі, так што я, ў прынцыпе, я просто працягваю іх круціць. Яшчэ далей. Яно, шчыра, нават галасаванне, яно доўга, ну, нараджалася. Ось, як ідэя. Я, можа, месяц хадзіў, думаў толькі аб галасаванні. Ну, літаральна ў вольны час. Такі, блин, што такога зрабіць. Я жадаю нейкую фішку на стрымы. Вось, пры гэтым, каб, ну, канкрэтна фішку, якая бы вырашала адну праблему маю. Я не ведаю, што гульцы жадаюць, ну, гульцы, гледачы жадаюць паглядзець яшчэ. Пры гэтым я, ну, як бы, калі пакідаць звычайнае галасаванне якая штука. Ты можаш сабраць людзей адзін раз прагаласаваць дзесьці, напрыклад, у тьютары, так? Але мне патрэбна галасаванне, якое даступна ўсім доўгі час. Вось гэтая праблема была. Ось. Таму што гуляць толькі тое, што мне падабаецца, гэта добра, але што калі ёсць гульні, якія цікавы і мне, і гледачам, а я гэтага не ведаю, так? Я магу прапаноўваць свае варыянты кожны раз. Альбо проста зрабіць спецыяльны стрым, там, альбо два, альбо... Ну, тады была думка пра 2 стрымы ўвогуле, але я вырашыў спыніцца пакуль на адным, і вось пакуль ён адзінны быў даволі доўгі час, і ў другі дадаўся проста, як зараз дадаткова. Нашы густы надта спецыфічныя. Я пакуль не бачыў ніводнай супер надзвычайнай гульні. Усе гульні, якія мы гулялі, мяне цікавілі ў тым альбо іншым выглядзе. Вось, большасць з іх я гуляў. Смайт не абавязкова, таму не выкарыстоўваем яго. Тут 2 ставіся. А ёму, яны выбухаюць пасля смерці. Ау. Я не ведаў. Нам пашкодзіла, хутчэй за ўсё нармальна. Those Kavuli are terrified. Hey, look, the Nexus. It's out of control. I have to correct the mana flow. If I don't, it will explode and destroy us all. Destroy! God's teeth. More of them. And kobolds over there. А кобальди тут чого? What kind of kobolds are those? Це інші кобальди, які нам допомагали. Like the Kivuli. All right, everyone. Get ready. Hold the line. No need to tell us. We know what to do. Добре. А шмат я здоров'я згубив? Ні, не шмат здоров'я згубив на тому, що я не вибухнула. Так. Nexus треба... Добре, місія така. Утримлюємо Nexus, поки ми змагаємося з ворогами. Так. Проклятый кобальд. Это наиближайшие цели, я так разумею. Остальные довольно далеко. А чему у нас больше пошкоджения? 1d8 на Sacred Flame. А ты у нас 1d8 плюс 3. Ну, карате, она довольно достаточно моцная, тому и необходимости брать это самое лапёном бить. Эй! Сколько ты выкинула? Як ти кидаєш? Де твоє пошкодження? А, ну, цудовно. На дайсі, який може викинути, від 1 до 8, яна викинула 1. Дякую, велике. Лучше, хочу заказать хоррор, подобное по стилю на Cuphead. Он еще не вышел. Да и коли ласка. Голосование отчиненное без проблем, можно закидывать на его. Голосование завсёды вось оно поблизу. Пакуль выйдзе, можа нагаласуецца. Это не проблема. Так. А что, ну, я тут... Чего тут? Спыніць канцэнтрацыю. А, я на четверы гэта выкарыстоўваю, это я канцэнтрацыя. Добра. В прынцыпе, што яшчэ ў яе задзеянне ёсць? Action Search. Не толькі пад неабходна, гэта кобальд, ну, памрэ і так. Так, ты дворф. Дзе яшчэ ворагі? Я так разумею, сілкас вось гэтыя. Ківулі, пардон. Ківулі. Альбо сілкас. А, гэта, пардон. Ківулі гэта тып сілкасаў.
давайте пачакаем, таму што сэнсу вось ён там далёка. Мана Вівер. Ён будзе здалёку херачыць, так? Правильно зразумеў? Давайте праз низ. Адсюль бяжыць? Ага, з гэтага боку бяжыць. Зразумеў. О, я тут аднаго не заўважыў, ён тут быў увесь час. Блин, я мог бы, можа, да яго падбегчы. Маральна рыхтуеш да хорара? Без праблемаў. Я ўжо казаў гэта. Я люблю хорары, але ў мяне з імі дзіўная гісторыя, што я баюся іх працягваць. Ну, як бы, хутчэй за ўсё баюся, таму што я проста іх не запускаю потым. Ну, вось. І калі мне становіцца складаненька неяк перажываць, я такія, ну, блин, ну, потым неяк. Але у той жа момант, не гледзячы на тое, што ў мяне быў пятнічны стрым па... Як ён? Па Outlast'у. Ён не The Outlast, ён проста Outlast. Не гледзячы на тое, што быў хорар-стрым па Outlast'у, я яго не вытрымаў. Я шчыра, я прарываў яго раней. У мяне нервішкі у пэўны момант падздалі ўжо. Але у той жа момант мне было, ну, весела. Жудасна, але весела. Ось такая халера. Так, куды бы мне паставіць цябе? Давайте паставім вось сюды, ён бачыць будзе больш ворагаў. І, зноў жа, Scorching Ray я ўжо выкарыстаў, і гэта была памылка. Трэба было нешта іншае. Magic Missile. Давайте Magic Missile выкарыстоўваць, гэта аналагічная штука. Empowered Spell. Метамагію. Гэтага кобальда павінна дабіць. Гэтага хлопца... Яго шмат здароўя. Давайте па кобальдах пройдземся. Ага, я не бачу іх. Хантер. Давайте вось на яго яшчэ дзве стравы. Оп-оп. Нормально магічнымі стрэламі дабілі. Так, за бонуснае дзеянне. Ці ствараць бонусныя sorcery поінты? Не, не будзем ствараць, гэта не варта таго. Ага, я магу ці магу я іх переключацца, ці не магу? Не ведаю. Вось яна ходзіць. Зараз. Дейзі. І тут есть Мау... О, блин, ты нейкі ківулі Маулер, 42 хітпоінта, не халера ты, мужик. Трэба сустракаць ворагаў дзесьці тут. Дзе нам можа падысці? Цікава пабачыць статыстыку, колькі чалавек галасуе ў сярэднім за пераможцу, бо, здаецца, рэдка бывае больш за 1-2 чалавекі. Гэта сапраўды так. Ну, звычайна, 1-2 чалавекі. Пры гэтым відавочна, што калі прасоўваю гульню больш за 1 чалавекі, я прасоўваю значна лягчэй. Ну, гэта проста так працуе. Таму што вы генеруеце, ну, тады больш поінтаў, значна больш поінтаў. Слухайце, давайте я не буду рухаць. Няхай яна вось стане трошкі збоку вось тут. І ўсё. Так, атака па Джералусу. І 2 разы стрэліў і ні разу не трапіў. Благословіўся, пабег. І што ён далей... Не, проста стаў. Добра. Наконт статыстыкі, пакуль статыстыка не вельмі актуальная, таму што я не так даўно, ну, адносна недаўна аднавіў сваё галасаванне бота. І зараз я збіраю інфармацыю аб тым, хто галасаваў. Адзінае, з каго... Ну, то бок старыя галасаванні, яны не бачныя. Я не ведаю, хто там што галасаваў, не памятаю. Ну, калі штосьці па памяці магу згадаць, то добра. А так гэта не працуе. І з гэтым самым. З новымі галасаваннямі адзінае, што я не... Ну, я захоўваю, але не абвяшчаю... Гэта пра паведамленне. Так, дайце-ка згадаць. Не, тады атрымліваецца назвы... Пішуцца назвы нават з кофе. Тое імя, якое вы вывялі ў кофе, яно будзе адзначацца мне... Я яго захоўваю. Ну, не рэальнае імя, а тое, што вы рэальна ўпісалі ў графу імя, калі адпраўлялі. Вось, яно будзе адзначацца. У ідэале, калі вы пішаце свой нікнейм на Твічы, тады я лёгка арыентуюся, магу зразумець, хто канкрэтна галасаваў. Але, звычайна, так, сапраўды, гэта, звычайна, 1-2 чалавекі. І адзін раз, па-мойму... The Invincible прасоўвалі некалькі чалавек. Ну, дакладна, The Invincible... Мы ўвогуле, па-мойму, амаль увесь The Invincible тупа на пятнічных стрымах прайшлі. Так. Оп, удар нормально. Заклён. Лячыць кагосьці патрэбна? Давайте лячэнне яшчэ. Healing Word кінем. Дзе там стаіць? Джаралас. Ён яго не бачыць. Ну ладно, тады адмяняем.
На Брокенсворд отправляется 2500. До речі, давайте хотенько подсумуем, что у нас отбывается по голосованию. По голосованию на Hollow Knight 41 700, на другім месцы Герой эмоций магии 4 37 100. А калі пераможа Герой эмоций магии, то мы будем працягваць далей праходзіць кампанію за парадак. Broken Sword 1 31 300, Devil May Cry 5 30 500 і на пятым месцы Middle Earth Shadow War 30 100. До речі, Devil May Cry і Middle Earth з'явіліся літаральна учора, позаўчора, то бок, ну, адразу по 30 тысяч было укинуто. Вось, адным чалавекам. Ось такое накапілася. Вось і яно добренько. То бок у нас спецлідараў, да рэчы, ну, калі глядзець на спецлідараў, у прынцыпе, у нас невялікі зазор паміж усімі пунктамі. Мне падаецца, ўсё ж таки прыйдзецца працягваць, ну, аўторкавыя, ну, рулетку мы будзем трымаць яшчэ некаторы час, бо набралося даволі шмат, і яны ўсе прыкладна на адным узроўні, што добра, в прынцыпе, чаму бы не. Вось, просто некаторыя з іх не прасоўваюцца ўжо пэўны час. Так, ён не можа палячыць, таму што не бачыць таго, каго патрэбна палячыць. Можна яшчэ адбегчы, але я не вельмі жадаю. Так, ён дестабілізуецца. А што я павінен зрабіць? А што я магу зрабіць-то? Nexus разваливаецца. Што я ж не адаб'юся. Запаволіць выбух. Ё-моё, у меня такое дзеянне было. Ах ты ж калера. О, я помылку зрабіў, я не зразумеў гэтую бойку. Так, давай-ка ты запаволіш выбух. Палячыла на 20. Цудоўна. І прыбегла назад на сваю пазіцыю. Ты у нас адбег. І даволі бескарысна, калі шчыра атрымалася. Угу. Давайте до ворога сюда яшчэ дэшнемся і ўсё, тут пастаім. Так, на гэты раунд ён стабілізаваны. Ты у нас, калі ласка. У тебя ёсць магічныя стрэлы, калі ласка, яшчэ магічныя стрэлы і па кобальдах давай. Узмацнёны. Раз, два і вось. Давай гэтага. Оп, 2 кобальдаў вырубілі магічнымі стрэламі. Цудоўна. Так. Гэта саюзны кобальд? Вы глядзіце, гэта саюзныя нам кобальды прыбеглі. Гэта тыя, з якімі мы дамовіліся, што мы ў іх з імі ў адным кульце. Чмурэна, мне падабаецца такое. Так, снег атак. І крыт. Воу, просто мы цэлый, блин, гэту самую купу накидалі дайсаў. Карацей, як працуюць крыты ў ДНД? Калі вы выкидываеце 20-ку на сваім дайсіке, то вы можете кінуць усе дайсы пашкоджанняў, якія у вас ёсць. Для рогі гэта ачмурэнна, таму што яны і так кідаюць да халеры дайсаў. Ну там ёсць механіка ў іх дадатковыя дайсы на сваю атаку. Вось. І зараз яна крытанула з усімі дадатковымі дайсамі, і ў выніку яна за один раунд, вось зараз, нанесла так, 15 плюс 11 плюс 15 пашкоджанняў. Чаму ён жывы яшчэ? О, у яго было 42 здароўя, і 42 ён упаў да 1. І вы разумееце, гэта просто кабда. Яна зараз яшчэ дадатковая атака яго і даб'е, так? Ачмурэць. Просто ачмурэць. Яна просто вынесла самага здаравеннага з іх. Ау. Ау. Я не трапіў. Добра. Так, памірае. Спадарскі ад смерці пачынае рабіць. Так, трэба яго падлячыць будзе. Але для гэтага мне... Блин, крыт... ён сам крыт нанёс. Я магу перасунуцца вось сюды і лечачае слово, калі ласка. Оп, паднялі. Добра, Джаралас жывы. Наносім атаку гэтаму бруту.
Конец яго ходу. Оп, обваліўся камень там увогуле. Оу, тут яшчэ можа лесвіца гэтая абваліцца. Зараз. Так, давайте робім наступнае. Подбегаем. Откладываем. Блин. Галоўнае дзеянне недоступнае? Чаму? Добра. Я ж не стабілізаваў у выніку. Ладно, Action Search. А чаму? Чаму нет? Вось, працавала. Ну, блин, толькі я прадзяўбаў трошкі. Здароўя. Давайте тады другое дыханне палечымся яшчэ за яе. А ўжо набіралі людзей для перакладу? Падкажыце, калі ласка. Я не набіраў, але ескай гаспадар, калі ёсць жаданне далучыцца, то пішы на пошту. Мы пакуль зараз у моманце... Мы зараз дыялогі трошкі, як мы працуем з дыялогамі, перарабілі. Я правяраю, як гэта ўсё працуе. І калі я ўпэўнены, што нам гэта не праблема, ну, па тыпу, што ўжо ўсё ў парадку, яно рэальна так мы будзем да самага канца рабіць, каб не ствараць блытаніну і каб натрэніраваць, скажем так, людзей, які ўжо з гэтым працуюць, каб можна было ведамі як дзяліцца больш зручна, то я пачну, вось як толькі мы гэта праверым, я думаю, гэта будзе гэты тыдзень, яшчэ мы на ім датэстуем, спадзяюся, і ўжо, можа, з наступнага тыдню я буду дадаваць. Калі жадаеш далучыцца, то, калі ласка, пішы мне на пошту які-небудзь свае контакты, альбо, ну, атрымліваць я могу на твой ліст адказаць, і я буду ведаць, хто яшчэ жадае. Вось, пошта моя ёсць у апісанні канала, вось, альбо зноў жа, ну вось, недавно анонсік выскачыў, там яна апошняя ідзе, пошта для сувязі, вось туды можна пісаць. Я ўсё там на гэтай пошце чытаю, нават калі я не адказваю, я чытаю насамрэч. Ну, літаральна, гэта пошта, у якой усе лісты прачытаныя, уважліва. Так што... Туды можна мне пісаць заўсёды. Ось, але пакуль людзі так, ну, ёсць жадаючыя, але пакуль не далучалі нават іх, таму што, вось, як толькі праверыцца, тады будзем ведаць. Давай, касмайтам. Оп. Ён выбухне, так? Блін, неасцярожна атрымалася. Хто у нас упаў? У нас упаў. Хто у нас упаў? Няўжо гэта наш сябар? А не, наш сябар упаў гэты, які каменны. І ён не толькі упаў, ён памёр. Трагічна, трагічна. Так, добра. Ну, застаецца, што, змагаемся далей. Так, ты у нас падняўся. Ёсць яшчэ ворагі. Вось гэты вораг быў. Ты можаш у яго, калі ласка, яшчэ будзем карыстацца магічнымі стрэламі, якія не заўсёды трапляюць увогуле. Оп. І сюди перебіжем. Блін. Придзяўбілі персонажа сюжетнага. Ну, у дэмцы, я думаю, гэта не конец сусвета. Можна жыць неяк. Вот это кобальды прибегли нам допомагать. Давайте. Кобальды, разбирайтесь там. Ага, і ён пабег якраз таки біць кобальдаў. Угу. Блин, лесвіца обвалілася. І тут будзе лесвіца обвалівацца тады. Трэба кагось туды адправіць, але не ўсіх. Стабілізуй, калі ласка, Nexus. Даглядай за ім. На жаль, кобальды не той, каб моцныя ваяры. Ага, и это яшчэ заявіўся, прыбег. Так, какой я могу отправить? Тебе давай. Ты пробежишь, когда поможешь кобальдам. Что еще додатковое? Нет, это халяра не потрібно. Так, вось той хлопча. 60, так. Верагоднасць. Ну, уже скончиваются по краху заклёны. Давайте, давайте. Ну, Firebolt 1 до 10 давайте Firebolt.
Добра, на 6 трапили. У нас уже ячейки скончились у нашего мага, этого чародея. Давай-ка ты дэшем. Подтверждаем. Перасоўваемся на гэтую дистанцию. Роги ачмурэнна просто по полю бойцы и перасоўвацца. Як няма чаго рабіць. Так. Опа. Это кобальт реально задел бег этого мага. Блин. Там Дейзи проконтролировали и парализовали ее. Нексус, не выбухай. У нас сюжетный персонаж помер, який повинен был теоретично стабилизовать его. Протягиваем стабилизовать. У нас заўсёды будет персонаж тогда стоять тут. Ну. Так, кобальды разобрались с одним. И зараз с другим нават разберутся. В принципе, моей допомоги кобальдам не потребно было. Они сами дали рады. Давайте бегче назад тогда. Нашим допомагать сюда. Двор сюда. И у нас кантрепами може. Кантреп 1d10 буде, а лук у нас 1d6. Ну, блин, кантрепом недолучно. Оп. Ты у нас написано, что парализовано. А, ну так, ось вона і паралізована, я пропускаю ход. Холера. І я зараз ще буде виживати там, лежать. Добре. Витягуємо. Може потрібно стати ніяку більшу дала. Давайте станемо ось з гэтага боку. І стабілізуємо нексус знову. Будемо утримувати його. Так. Оборонить союзника. І щит нехай подиме. Не ждаю, каб його ударили. Чудовно. Ты у нас, калі ласка, дворф гэты. Подбягі. Стабілізаваць гэта дзеянне можна стабілізаваць союзника, але яна там ляжыць далёка, мы яе не падымем. Будем спадзявацца, з ёй усё будзе добра. Моц паладзіна. Што мы можам? Lion Hands. Але патрэбна... Каля быць. Каля яе. Паладын, калі ласка. Благословлення. Героизм. Я не упевнений. Нехай просто ударить. Давай ще й з майтом. Оп, амаль добили. Чудовно, да, самое? И ты можешь, в принципе, тады, у тебя есть заклон ближнего бою. Chill Touch. А чому перешкода? Chill Touch повинен быть у ближнем бойце, не? Мне подавалося, Chill Touch это некромантия, якая літерально, ну, дотик потрібна. Ладно, значит я помилявся. Давайте попробуем. Його на істині він може, бо помре почалося. От вибуху ён не помер. А, не, починає помирати, у мене герої падають. У мене 2 герої лежать уже. Подбросок яна зрабіла. Чудовно, вороги далей ходять. Добре, ти протягуй стабілізувати. Сам Nexus. І заставайся тут, може, не покидай нікуди. Що у тебе є ще? Healing Word. Давай-ка ты его. Оп. Лечение. То есть тут станешь, может быть, ты дотягнешься, яе можешь полечить. Дейзи еще. Вот, там я забыл все, что она может лечить.
Каб наша Дейзі не памёрла, я зараз ім пабягу і паспрабую яго ну, ім прыбягу да Дейзі стабілізаваць яе. Стабілізацыя дазваляе персанажу не памерці, калі ён амаль памірае. Вось. Мне... Яна, ў прынцыпе, па крыху сама ёй шчасціць, яна выжывае па крыху. Бачыце, там такі гадзіннічак пясочны. Калі я набяру 3 перамогі, то яна стабілізуецца самастойна, і з ёй ўсё будзе парадку. Калі трампіць 3 правалы, то яна памрэ. Вось, памрэ. Цікава, як гульня гэта будзе абыгрываць, дарэчы. Ну, увогуле, гэтая гульня. Таму што смерць гэта такая штука. Паспрабуе яшчэ вярнуць персанажа пасля смерці. Так, локацию по крыху гэты Nexus разносить. Так, отдалили выбух. Тут. И бонусным дзеяннем. А, яна. Чекайте-ка. У яе не... Ага, у яе не скончыліся ўсе ячейкі заклёнаў. Чудоўна. Тады стабілізацыя наш адзіны сябр астаецца. Оп. Усё, стабілізавалі яе, яна проста не будзе працягваць ляжаць. І ў прынцыпе мы можам працягваць змагацца яшчэ пакуль. Гэтага хлопца дабіць. Не трапілі, бывае. Не ўсім жа трапляць. Дейзі прапускае свой ход, таму што ляжыць. Адпачывае. А вы, кобальды, калі ласка, можете дабіць яго? Буду вам вельмі удзячная. Працягваем трымаць гэты Nexus. Ну а ты, ў прынцыпе, можаш і пабегчы да яго. Прабрацца па дрэву тут. Конец хода. Давайте. Тут яго здароўя засталося, усяго нічога. Амаль. Адзін здароўя засталося. Чаму на сябе? Там ён жа падаецца на Дейзі. Давайте шчыт. Опа, і ўсе магічныя стрэлы мы заблакавалі магічным шчытом. Цудоўна. Усё. Нарэшце. Толькі, па ідэі, гэты хлопча Сілкас, ён помер у нас, у нашых падзеях. That was a close call. It doesn't look like the Kavuli had any fear of destroying the Nexus. Why should they? My servants are fearless. Death is as nothing to them or to me. Who is this? You should be the ones introducing yourselves. Who dare attempt to stand in my way? Предложенка. Is that fear I sense? Good. Now, let us see how well you fare when faced with true power. Бойка працягваецца? Усё, канец дэмкі. Добра, таму што ў нас так у каманды скончыліся ўсе заклёны. Два персанажы проста ляжалі на самым цікавым месцы. Ну, цудоўна паказалі галоўную злодзейку, злачынку ва ўсёй гісторыі. Цудоўна, таму што яна літаральна на першым жа скрыне, на кавер, як гэта, абложка, карацей. Вось, кавер проста мне ў галову толькі прыходзіць. І, у прынцыпе, цудоўна, што яны яе паказалі.
гэта чмуральна. Дэмка, ну вось на 3 гадзінкі, скажу меркаванне, гэта не Baldur's Gate, зусім не Baldur's Gate, але ў той жа момант гэта вельмі файная RPG, партыйная, лайтовая. Ведаеце, калі ў Baldur's Gate да халеры ўсяго, просто мелкіх дэталяў, супер да халеры, вы ўсё можаце рабіць, і літаральна яна спрабуе максімальна паглыбіцца ў усе магчымасці ДНД, наколькі гэта магчыма, ну, камп'ютарнай гульне, таму што там да магчымасці ДНД ўсё яшчэ далёка. То тут яны такія, давайте-ка мы зробім базовый функцыянал, зробім просто лінейную гісторыю, там нават узроўні такія з невялікай варыяцыяй з таго, што мы бачылі ў дэмцы. Вось, я думаю, што гэта будзе даволі лінейная гісторыя, якая праходзіцца вельмі файна. Калі гэта не будзе яшчэ нейкі фул прайс там на $70, то як Рэгана казала, то я думаю, што гэта ўвогуле файны варыянт такой, пасядзець і расслабіцца. Ну, не поўнасцю там уходзячы ва ўсе інтрыгі падзей, вельмі відавочны злачынец галоўны, свае праблемы нейкія зразумелыя ў тэрыторыі і вельмі высокая фэнтэзі такое, у якім лётаючыя, я думаю, лётаючыя гарады тут норма абсалютна. Вось. Не нешта надзвычайнае. Добра. Мы можам вярнуцца ў галоўнае меню, тут хутчэй за ўсё нічога такога надзвычайнага таксама. Вось. Цудоўна. Мне спадабалася. Я скажу, што неблагая. Я не ўпэўнены, калі яна выйдзе, таму што няма даты рэлізу. Будзем глядзець, калі яна будзе выходзіць. Ці буду я ў яе гуляць, я не ведаю. Выглядае як неблагі кандыдат. Асабіста, калі будзеш чакацца на нейкую партыйную РПГ, а навокал нічога не будзе. Але я яшчэ, дарэчы, не прайшоў Baldur's Gate 3, так што, ў прынцыпе, як бы хацелася бы скончыць з Baldur's Gate, там забыцца ўжо, што так усё, гештальт выкананы. Ось, а гэта лайтовая, яна вось як дадатковая яшчэ штосьці, калі не хапіла Baldur's Gate. Так, цудоўненька. На сёння будзем скончваць. У нас, у прынцыпе, мы ў 3 гадзіны нават уклаліся амаль. Ось, так што на гэтым я буду вас пакідаць. Перадам я вас далей, а перадам я вас, да. Хто у нас чым займаецца? Ліл Зорка зараз у другім Overwatch. Вось да яе мы і пойдзем. Добранька, так. Даволі неблагая гульня. І свае расы дадалі, і, ну, карацей, я скажу, мне падабаецца тое, што яны зрабілі не па ліцэнзіі, у тым сэнсе, што калі робіцца нешта па правілах ДНД, ну, правіл ДНД цудоўнае, ну, як бы камфортнае. Мне падаецца, гэтаму сусвету не хапае, я яшчэ рэйт не адправіў, я зараз думку раскажу, мне падаецца, гэтаму сусвету не хапае нейкага ДНД-энджына, карацей, рухавіка, які ўжо мае базавыя, скажем так, узаемадзеянні ДНДшныя, ну, то бок можна ствараць сусвет, табе застаецца толькі сусвет ствараць. Вось, і я думаю, такога наляпіць вось было бы цудоўна, таму што правілы ДНД, у прынцыпе, калі ты іх ужо ведаеш, то табе проста пераходзіць паміж рознымі гульнямі, ты ўжо лёгка адаптуешся, не гледзячы на правілы складаныя, іх шмат, але калі ты ўжо ведаеш адну гульню, то ты, ў прынцыпе, ведаеш аснову, галоўнае правіла ва ўсіх іх, у цябе няма ніякіх праблемаў. Вось, добранька. Адпраўляю рэйд. Я бачу мемчык у яе зараз на экране. Я спадзяюся, я не трапляю момант, калі яна ўжо скончывае, ляцім да яе.